Вітаю, вітаю, зараз будзе, зараз все будзе. Я адыходзіў, мне тут гарбатка і ўсё, і я думаў, што я хутка гэта зраблю, насамрэч не. Вітаю ўсіх, зараз пачнем. Так. Вітаю, Рэгана, вітаю, Тэншык. Да дыска не дайшоў, дыска я праверыў, дыска працуе. Ну, то бок, усё ў парадку, апдейт быў, але нічога не зламалася, таму мы будзем працягваць сёння Hollow Knight, усё ў парадку. Я спадзяюся, ты на сцежцы гуляеш у Hollow Knight. Я, карацей, сцежку хоць і стаўлю пад стол, але я раблю гэта не на стрымах, я раблю гэта пад працу. Вось, я думаю, у Hollow Knight мяне угойдае проста, калі я буду на сцежцы гуляць. Вось, у мяне сёння быў свой шлях болю. 15 хвілін пешу ад аўтобуса да офісу замяніў мяне кардыётрэніроўку. Я скажу, ну, тыпу, шпацыр, з таго, што я зараз у офіс не езджу, вось, я даўно, ну, атрымліваецца, з ковіда, па сутнасці, ў офісе не працую, вось, то не хапае вось гэтага моманту паходу на працу, але ён час ад часу такі хрэновы. Зараз вось, буду карыстацца сцежкай і скажу, наколькі гэта круто. Трэба запусціць Death Stranding разам з самым. Вось, думаю, Death Stranding самае тое, тыпу, самая тая гульня, каб са сцежкай гуляць. Так, зараз мы падналадзімся і пойдзем. Што ў нас сёння? У нас сёння Hollow Knight, вітаю, Чавіць Бро. Я, по-моему, павітаўся, але на ўсялякі яшчэ раз павітаюся. Вось, я, дарэчы, заўважыў учора, што я да самага вечара у мяне быў уключаны Hollow Knight, так што дадаткова яшчэ амаль 10 гадзін. Я да самага моманта, як скончыў, я працу скончыў, толькі тады заўважыў, што Hollow Knight яшчэ ўключаны. Так што яшчэ дадатковы 8 гадзін на захаванне. У нас, што мы можам рабіць і што мы будзем рабіць? Гэта, у нас ёсць Грым босс, гэта босс DLC, гэта кароль кашмараў. Ён даволі складаны, але, ў прынцыпе, ну, робіцца. Па выглядзе робіцца, ён проста доўгі і трэба рабіць як мага менш памылак. Вось і ўсё. І, ну, пры гэтым ён аднолькавы, скажем так. У яго ўсё даволі, ну, бачна, скажем так. Не такая праблема. І ёсць яшчэ шлях болю. Гэта выпрабаванне паркурам, па сутнасці. Яго мы можам зрабіць пазней. Зараз, я думаю, паспрабуем Грыма. Вось, і пасля гэтага пойдзем на шлях болю, таму што, мне падаецца, Грым будзе прасцей, чым шлях болю. Але калі будуць праблемы нейкія з Грымам, то, можа быць, я перадумаю, мы проста заменім адну на другое, каб я разагрэўся на паркуры. Паркур хаця б прымушае цябе так, ну, падумаць. Ноччу снега нападала, і ён так і не ўтаптаны і не мяккі. Вельмі цяжка ісці было. Так я заўсёды гэты адрэзак пешу бегаю, а сёння ўзмокла. Ну, разумею. Вітаю, Лекса, вітаначкі. У мяне нармалёва, праца над беларусізатарам краю эфіра працягваецца, я раблю з дызайнерам. Цудоўна. Прыемна бачыць, што беларусізатары робяцца. Білд я змяняць зараз не буду. Зараз важна хутчэй разагрэцца і узгадаць, як гуляць у гульню. Таму што, нягледзячы на тое, што гэта было ўчора, але разагрэў патрэбна. Разагрэў цудоўна адразу на босе, які далёка не просты. Раз, два, три, чатыры. Ага. Вось на гэту яшчэ я пакуль тармажу. Ой, я не заўважыў, што на падлоце штось з'явілася. 3, 4. Я думаю, дарэчы, трохі цішэй гульню зрабіць, таму што даволі голосны босс. Я запіс паглядзеў учорашні і зразумеў, што гэта прям перабор трошкі. Блін, вось трывог пакуль не паспяваю нормально рабіць. Раз, два, три, 4. Рывок сверху. Прям пропускаю один удар, зараз я пропускаю.
стабільно. Три, 4. Не поспеваю удар робить. Опс, сам себе забил просто потому, что докранувся до його. Усё, у основе все зробите баджу, добре. Так буде трейлер по білорусіатору краю ефір, гайд, як поставити білорусіатор. Чудово. А на чим край ефір зроблений? На яким руховіку? Жук так трагічно лежить. Ну, він типу спить. Ми у Мари поглибляємося же, то бок ось то, що відбувається зараз, це у Марах, а не у реальності. Раз, два, три, чотири. Так. Стільки часу, каб отримати можливість ударити один раз. Ось зараз я натиснув, чому не взлетів. Раз, два, три, чотири. А, блін. З руком треба нечто робити. Ривок слабоватий у мене. Раз, два, три, чотири. Ось зараз я спробував ударити, так що це нормально. Глядите, по сутності на кожен удар я ведаю, що робити. Так, у мене вже все є. Ось цим самим з ривком я слабо даю раду. Ривок, і коли він з'являється у версіях, і робить ривок бок мене. Ось це я роблю древно. Ось це. Блін, зараз я знову спробував ударити, і мені трималося. Я просто ожидаю знайти собі ще додаткове місце, коли я можу бити ворога. У мене вельми обмежована кількість. Зараз я потише гульню зроблю, тому що прям кричить. Ага, налади, можна музику, тільки криху гульня. Не, не то. Гук. Музика. Ось так зробимо. Потому что конкретно в этом моменте я на нечто прям хлостное-хлостное. Хотя бы криху менее громчей. А, край ефір на сорсі зроблено. Добре. Зрозумів. Я наколькі пам'ятаю, сорс доволі простий для того самого, ну, для перекладу, тобто не треба там танці ніякі незвичайні робити. Ну, односно просто. Вітаю, Юсати Токар. Вітаночки. А сам переклад, який ми робимо, ручний. Чудовно. Зараз, по-моєму, нема такої прилади, інструмента, який би добре робив на білоруську автоматично. Ну, тобто повністю ручний не обов'язково. Я думаю, що все ж таки є місце, типу, стартової версії на автоматичному перекладі, а потім руками дороблять. Просто ви все одно потрібно обов'язково руками доробляти, тому що нельзя повністю покинути. Блін, не отримлюється. Знайти би. А ось зараз я просто пошкодив собі. Ладно. Може бути, не спробувати його. Блин, не отрималось. Может быть, не спробовать его бить на рывку. Просто рывок одиное место, где мне подается... Это... Не, мне подается не треба. Раз, два, три, чотири. Просто тоді застається літерально тільки два момента. Ось той і ось этот момент, коли я можу бити. Це вельми обмежовано, тобто коли на польоті. І з-пад землі б'ють слупи, і калі ён снаряд пускае.
Гэта вельмі мала. Хацелася б павялічыць. Калі я знайду момант, калі я магу нанесці яшчэ адзін дадатковы удар, гэта павялічыць маю хуткасць маю забойства ў некалькі разоў. Плюс я тэарэтычна магу заняцца тым, што буду карыстаць заклён. Вось дзе-небудзь знайсці момант, калі я яшчэ магу бяспечна заклёнам бахнуць. Таму што заклёны моцна. Не, ну, блін. Трэба паглядзець, колькі заклёны наносіць. Блин, не атрымліваецца карцей біць. Там, калі нават б'еш, то ён быццам бы, калі устае, ён дамажыць. Блин, гэта не палічыў неправильно. Так, это можна ўжо правальваць. Забівай мяне. Давайте рестартанем, просто трай. На Unreal Engine па складанні і на Unreal Engine, наколькі памятаю, па складанні. Ось. Яно залежыць. Глядзі, на некаторыя гульні ёсць, можна ўсталяваць дадатковыя моды, якія дазваляюць потым мадыфікаваць, але не ўсе гульні такое могуць. Напрыклад, Hollow Knight дазваляе ўсталяваць мод для перакладчыкаў. Вось, у Hollow Knight так зроблены пераклад, але ў яго ёсць хібы. То бок, гэтыя зніклыя літары, гэта з таго, што не напрамую ў рухавік штосьці ўстаўляецца, а праз мод. То бок, тэарэтычна, самы просты падыход гэта зрабіць праз мод дадаткова і ўсё. Але мы маем вось такую праблему, як зараз мы побачым, калі назва боса будзе. Напрыклад, дзесьці не запакавана літара «ы» і ўсё. Кароль кашмараў, і там у кароткага няма, напрыклад. Блін, а чаму не атрымліваецца? Так хочацца знайсці сабе гэты момант удару. Не атрымліваецца. Прям можна забіць просто. Абсолютно скарысна. Не, мне патрэбна просто забіць. Спрабаваць нават нешта рабіць з гэтым. Просто таму што. Я буду вельмі чакаць, калі вы скончыце пераклад дыска Elysium і спадзявацца, што рэльеф не выгарыць к гэтаму моманту. Ёсць высокая верагоднасць. Ну, тыпу, як бы працы да халеры просто гіганцкая колькасць. Але я кажу, я буду рабіць да таго моманту, пакуль магу. Ну, тыпу, не фізічна ўвогуле, а тое, што, ну, мала ли. Вось, я просто буду рабіць і рабіць з той хуткасцю, калісьці будзе хутчэй, калісьці будзе павольней. Вось. Хацелася б хутчэй, конечно. Ось, таму што самому хочацца мець хаця бы 50% гульні гатовыя. Ну, то бок, ручнога перакладу. Але там гіганцкая колькасць тэксту. Ось, і нават гэта, ну, тыпу, перабор. Ну, прям перабор. А вулей не лезе, амулет? Не лезе аніяк. У мяне падаецца... Мне адзінае, што цікава, можа быць, я магу не браць вось гэтага лётаючага, таму што ён проста знікае ў кашмарах. Толькі мне падаецца, ён абавязкова сюжэтна. Што ў мяне зараз усталявана па гэтых самых? Па амулетиках. У мяне ёсць два амулета, якія павялічваюць шкоду ад цвіка. На гэтым босе гэта прям абавязкова, просто абавязкова. Можа быць, варта ўзяць гэту славу майстра цвікоў. Вось. Таму што у пэўныя моманты у мяне па сутнасці ёсць магчымасці наносіць толькі адзін удар. То бок, ну, за доўгі час я наношу моцны удар адзін. Вось. Можна, калі ласка, вось гэтага чалавека ў чаце лыжачкай ляснуць. Ось там праляцелі боты. І адзін яшчэ, які два дадатковых амулета, гэта змрочнае дзіця, якое падаецца абавязкова. Вось. І благословенне Джоні, якое дае здароўе вось гэта павялічнае. Джоні можна тэарэтычна так-то прыбраць, проста што ён карысны, я скажу шчыра. Ён даволі карысны. Мы можам замяніць яго на вулей, які канкрэтна прапанова. На трымаўлят замена, альбо вось гэтых ткачоў. На каго? Вось, думаю, зрабіць поўны пераклад Outlast і DLC к ёй. Гульня зроблена на Unreal Engine 4. Трэба глядзець. І моя рэкамендацыя заўсёды палезьце, калі вы займаецеся перакладам, ідзіце ў кам'юніці і паглядзіце, як кам'юніці перакладае.
Прасцей паўтарыць за камьюніці, таму што кожная гульня унікальная, і камьюніці ўжо магло штосьці нарабіць, каб зручна перакладаць. А, жоўты амулет з вулля? Вось гэты, так? Кроў вулля. Вы думаеце, я настолькі буду асцярожным, што буду доўгі час не атрымліваць пашкоджанняў? У прынцыпе, калі я буду дастаткова доўга, то гэта дадатковае здароўе, можа быць, акупіцца. Давайте яшчэ раз одно пралічэнне зробім. У мяне зараз 6-8 здароўя, так? Так. 8 здароўя, калі я возьму вось гэтую штуку, то бок 8 здароўя гэта... Я правильно прылічыў? 6, 8. 8 здароўя гэта 4 удары, так? Даёмаю, так. Так, 4 удары, а з гэтай штукай у мяне... Раз, два, три, 6, 9, 10, 11, 12. 12 на 2, 6 ударов. Чекайте-ка, 12, реально? Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 ударов. А калі я яшчэ одну атрымаў? Мне падавалася, у меня там палова была. Ладно, гэта 6 ударов. То бок, тэарэтычна, калі я з кроўю вулля адрэгенерую сабе 3 здароўя, то яно будзе такое ж, як вось гэтая штука. Просто будет такой же, як гэтая штука. Калі я адрэгенерую 5 здароўя, то гэта будзе мацней за гэта вось амулет. Просто тады одна масачка замест 2 пашкода будзе. Не, у мяне ж будзе не одна масачка замест 2. Яно будзе просто лячыць одну. Просто я буду лічыць одну. Праблема будзе ў тым... Зараз покажу. Праблема будзе ў тым, што я одну змагу рэгенераваць, але калі я буду атрымліваць пашкоджанні без розніцы, ну, таму што яно адрэгенеруе мне одну, то бок я падтрымліваю пашкоджанне ў 2, але одну я магу адрэгенераваць. Калі одну адрэгенераваць, то я атрымліваю толькі палову пашкоджання, ну, то бок, толькі тады. Але мне патрэбны пэўны час не атрымліваць пашкоджанняў. Одна знімаецца, другая застаецца капаючы. Так, і па такой логіцы у Джоні адразу 2 траціш. Дык я і так буду 2 траціць. Ну, зараз побачыш. Я просто, можа быць, мы пра адно і тое ж, моя логіка просто ў тым, што калі я буду адлячу вось гэтай штукай хаця бы колькі там 3 па маіх разліках, то я у парадку. Ну, типу, я буду мець тое ж самае, што і Джоні. Вітаю, ВРВ Геймінг. Ды ўсё так жа, ўсё па-стараму. Учора насычаны дзень нейкі быў. Адразу ўсё. Вось, добра, што з эскерізіумом не патрэбна нічога ўправляць, што ён працуе як ёсць. Ну, давайте паспрабуем з гэтай. Прынцыпова не зменіцца, але я думаю, што з гэтай будзе складаней. Сачыце за здароўем, калі ласка. Таму што мне тлумачыць будзе, я сам сачыць не буду час, не будзе часу, я жадаю максимум паказаць гэтай здольнасці. Там было 6 удараў. Тут у мяне зараз 3 удары. Альбо колькі там, колькі я налічыў. 4 удары. Раз, два, 3, 4. Вось, згубілі одну. Другая зараз паспрабуе адрэгенеравацца, але калі я атрымаю пашкоджанне яшчэ раз, то бессэнсоўна гэта было. Раз, два, 3, 4. Ай, вось, бачыце? Ой, я яшчэ удар атрымаў. А губляю я 2. І гэта не настолькі дапамагае. То бок, справа ў тым, што пакуль яна не адрэгенеравала, яна нічога не дае. Ну, то бок, бессэнсоўная. Вось, але калі я буду вельмі добра гуляць, то тады ей гэтая штука мацней. Яна будзе даваць... яшчэ яна дае мне, не забірае магчымасць лячыцца. Але лячыцца ў мяне часу ўсё роўна няма. Ніякай розніцы. Мне проста падаецца, што капаючае ўсё яшчэ лічыцца за норм масачку. У гэтым сэнсе? Так, не лічыцца яна. Блін, ну тады яна трошки губляе сэнс, але у яе ёсць сэнс, калі я буду не атрымліваць пашкоджанне, плюс я адкрываю сабе магчымасць палячыцца у фазе паміж фазамі я магу палячыцца на 2-3, можа быць, лячэнні. Так што, ў прынцыпе, гэта мае такой сэнс. Гэта не настолькі цудоўны пачатак і адразу.
Я насамрэч просто здароўе дэманструю вам. Я там спецыяльна ўжо паміраў, таму што штосьці пайшло не так. Вось, як яе? Я крацей буду калі асцярожным, то і будзе пераход паміж фазамі я змагу адлячыцца, што таксама даволі ўзмацняе мяне. А чаму? Чаму полымя такое крывое кожны раз? Бесіць. Полымя зноў у мяне нешта не атрымліваецца з імі, но не паводзіць сябе так, як паводзіла ўчора. Ну, рэальна. Яно паводзіць сябе па-іншаму. Танненька. Раз, два, три, чотири. Блин, я подумал, что я зараз не то робить будет. О, не зауважил. Раз, два, три, чотири. То зараз я могу полечиться. 2 здоровья я могу полечить. Упс. Раз, два, три, 4. Блин, полумя сверху. Пятое полумя сверху. Раз, два, три, 4. Блин. О, блин, знову гэтая штука. Так. Я адразу паспею рэагаваць, што мне патрэбна рабіць на іх. Ён так рэдка я кастую. О, напомни, што змяняецца. Лечымся. Раз, два, три, 4. Чат, там нешта на фоне змяняецца. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй, чат. Мне падаецца, мы былі блізкі. Так, а што са шрифтамі? Літары «ы» не знайшлося, вітанкі. Вітаю, Міхаць Гарэза. Там, хутчэй за ўсё, выключна для босаў свае шрифты запакаваны. І ў гэтых шрифтах не хапае літар, таму што там актыўна на босах просто выпадаюць яны квадратикамі. Даволі часта. Так. Там няма «ы», «у» кароткай і яшчэ нейкай цікавай літары, нечаканай. Ну, там, по-моему, «і» альбо штось такое. Першыя гішпанцы атрымалі адказ у сераду, але ўсё-такі атрымалі. Віншую гішпанцаў. Так. Грым люты, але файны босс. Гэты самы. Грым файны. Ну, мне падабаецца гэты босс. Ён падаецца складаным, але ён насамрэч не складаны. Ён хутчэй прыгожы. Ведаеце, карацей, у яго складаней за ўсё было знайсці моманты, калі я магу што магу рабіць. Я ўсё яшчэ не разабраўся з полымем зверху, таму што на ім я паўтараю адно і тое ж, але ў яго ёсць 2 варыянта полымя. Я зараз патлумачу. Вітаю, Юджин. За аснову украінскі пераклад узяты, там «ы» няма. Я не ведаю, які... Не, пачакай. За аснову можа быць і не украінскі пераклад узяты, хутчэй за ўсё не украінскі, таму што праблема ў тым, што яны... Перакладчык, я не ведаю, хто перакладаў.
Там усталёўваецца мод над модам. То бок, па сутнасці, ёсць спецыяльны мод, які дазваляе ўстаўляць дадатковыя мовы ў гульню. Але шрыфты гэта не дадае. З-за таго, што у украінскага перакладу і няма, хутчэй за ўсё, тады, там за той же самай прычыны, з-за таго, што гэтага проста няма ў шрыфтах у гульне. Вось, калі бы можна, калі уставіць у шрыфты у гульню гэтыя самыя, ну, шрыфты свае перапакаваць іх па новай, то я думаю, ўсё ў парадку будзе. Вось. То бок, гэта, па сутнасці, трэба проста без мода над модам, а напрямую гульню запакаваць, і тады нармальна будзе. То магчыма. Дык вось, з полымем зверху хацеў падлумачыць. У яго ёсць атака, ён робіць рывок, ён адхіляецца назад, босс, я зараз буду імітаваць босса, то бок вы ведаеце, што я босс. Ён адхіляецца назад, і потым робіць рывок наперад і ўзлятае ўверх. Блін, я не там... Добра, адсюль пакажу. Трохі адхіляецца назад, робіць рывок наперад і скочыць уверх у палёце. І ў палёце ён распадаецца на полымя. Вось гэтае полымя, яно бывае двух тыпаў. Адно з іх, калі я стаю на зямлі вось так, і уявім сабе, што босс вось тут знаходзіцца, там, дзе гэта знаходзіцца. Калі я стаю на месцы, то мне, як толькі полымя з'явілася, мне патрэбна падысці вось так наперад. Тады я ўхілюся. У мяне няма часу прымаць рашэнне, якое канкрэтна зараз полымя, таму што візуальна, калі я змагу гэта зразумець, будзе ўжо занадта позна. І ёсць другі варыянт полымя, які будзе трапляць роўненька на мяне. То бок, наадварот па тыпу. І будзе полымя, якое будзе роўненька, то бок два полымя. Адно прызямляецца роўна на мяне, а другое будзе трапляць на 2 крокі перада мною. І вось гэтыя 2 крокі перада мной, я, калі іх раблю заўсёды, я буду заўсёды трапляць у 50% выпадкаў я буду трапляць роўненька на шары гэтага полымя. У выніку мне патрэбна, ёсць варыянт, зразумець, што зараз за полымя немагчыма, ўжо позна будзе, калі яно прызямляецца. Ёсць альтэрнатыўны варыянт рабіць рывок ценю. Тады ён будзе гарантавана. Але я спадзяюся, гэта не заб'е мяне, таму што мне патрэбна, каб рывок ценю перазарадзіўся да наступнай здольнасці. Гэта можа мяне зараз пачаць забіваць. Будзем з полымем гэтым спрабаваць зараз. Так. Таблічка ў Excel, схема руху. Ну, такі босс. Вось, самае складанае ў ім гэта зразумець, калі ты што можаш рабіць. Ты абмежаваны даволі тым, што ты робіш. Вось такая ёсць праблема ў яго. Вось гэта. Раз, два, три, чотири. Так. Раз, два, три, чотири. Так. Я думаю, 2 рывка я поспеваю. Нормально. Раз, два, три, чотири. Удар. Мог третій удар нанести там. Раз, два, три, чотири. Удар. Блин, не поспела перезарядиться. Раз, два, три, чотири. Удар. Блин. Ай-яй-яй-яй. Блин, сейчас возникло. Раз, два, три, четыре. Удар. Ну смотрите, что меня там ударило? Что с глуха? Лечимся. Не поспел только на одну полечиться, на жаль. То есть падчас гэтых хреновін я яшчэ мог паспрабаваць лечыцца з-пад зямлі. Але мне патрэбна вельмі рана зразумець, што гэта яны. Раз, два, три, чотири. Удар. Раз, два, три,
4. Удар. Поспел полечиться, вы поглядите. Блин, не ударил. Раз, два, 3, 4. Удар. Так. Оу. Поспел? Поспел. Есть? Раз, два, 3, 4. Удар. Не поспел. Оп. Мне есть час полечиться. Раз, два. Милтый бок там рванул. Раз, два, 3, 4. На жаль, чатку не бачу. Не могу с вами поразмовлять, пообмерковать нормально. Да, есть. Раз, два, 3, 4. Да. Люцик, что ты там робишь, ну? Заглядевся на Люцик. Можно было бы полечиться зараз. Так. Опс. Оу, першиню тут зачапіўся ўвогуле. Раз, два, 3, 4. Удар. Блин. Яшчэ лечанне. Раз, два, 3, 4. Удар. Оу, это я тупанул. Оу. Блин. Ай-яй. Ай-яй-яй. Раз, два, 3, 4. Удар. Ай-яй-яй, чат. Ай-яй-яй, чат. Ай-яй-яй, такая добрая спроба, амаль. Нечага на вас глядзець, ну вось. Даглядзеўся. Я на Люцику згубіў. Зараз пачакайце-ка, Люцик там. Хрэнью страдае. Локі гадаванца. Ну вось гадаванец па сутнасці, наколькі я разумею тое, што адбываецца, але я яшчэ і трошки пачытаў вікі. Я бачыў пару слоў з таго, што я хацеў даведацца, што мне цікавей будзе рабіць. Вось цікавей было біць гэтага боса, можна не біць гэтага боса, можна проста пайсці да чэла, паразмаўляць з ім, і бос сам па сабе знікне. Вось, але я хацеў з босам пазмагацца, і таму мы тут. Вось, і наколькі я разумею, гэта трупа спрабуе караля кашмараў гэтага прызваць, Грыма, так, абудзіць, перарадзіць яго. Там ёсць рытуал, яны выконваюць кожны раз. І хтосьці выклікае, па сутнасці, колакалам гэтую трупу, і Грым, ну, то бок кароль кашмараў паўтарае свой цыкл. І вось гэта маленькая хрень, я так разумею, што гэта будучая штука, у якую, як бы, ну, калі не Грым, то вось гэтая маленькая хрень, якая за мной лётае, будзе новым наступным Грымам, скажем так. То бок гэта працэс, які працягваецца бясконца. Вось, і ёсць, гэты цыкл можна разарваць, калі пайсці паразмаўляць там з чэлам з трупы. Вось, які кажа, ну, такі, ну, і нармальна. Процентов 80 урона я нанёс. Ну, добра. Ну, там было бачно, на фоне нешта змяняецца. Калі вы не заўважылі, там кокон прям свеціцца вельмі моцна. На фоне, я так думаю, што гэта дзесьці канцоўка. Ну, амаль, мне падаецца, Вулі лепей за Джоні. Я згодны, дзякуючы таму, што, скажем так, базава, калі ты толькі вучышся, я думаю, Джоні мацней, але Вулей добры, калі у вас вельмі зацяжная бойка, і, тыпу, гэта на, ну, марафон, карацей, бойка. У нашым выпадку гэта якраз такі марафон.
Вось. І што я выйгрываю ад вулья, гэта тое, што я насамрэч я сачыў, я час ад часу рэгенерую здароўе, але самае важнае, што я атрымліваю, гэта па сутнасці рэгенерацыя, так, плюс яшчэ я магу лячыцца. Лячыцца я знайшоў зараз, дзе можна лячыцца. Гэта, ну, па-першае, паміж фазамі гэта дапамагае. Па-другое, можна палячыцца на каранях, калі яны з-пад зямлі б'юць. Гэта мой фейл, што я гэтым не карыстаюся. Я павінен лепей часцей на каранях паспрабаваць лячыцца, проста я не прызвычаюся. Ось, а важная каточкавыя справы. Памятаеце, казаў пра шуфляду з мукою, якую мы чайлбот павесілі? Ёсць альтэрнатыўная шуфляда збоку, але там жраць кату няма чаго ўвогуле. Там рондалі і рознае такое. Кухонная, карацей. Ось зараз можна было бы палячыцца, але я не ведаю, што я зрабіў. Блін. Ай-яй-яй, як дрэнна зараз было. Хоць перестартуй ужо. Ось, і карацей, ён да гэтых рондаляў лезе. Невядома навошта. Але просто таму, што весела. Навучыўся адкрываць, і яму проста падабаецца працэс адкрывання ўжо. О, 3 можна. Калі пашчасціць. Раз, два, 3, 4. Раз, два, 3. Мог бы яшчэ. А, не было ну, тут душы на яшчэ. Ой, блін. Чакаў я зверху где-нибудь. Вниз не поглядел. Я ўсё ж таки навучыўся яго трошки на рыўку біць, але гэта не заўсёды атрымліваецца. Там ёсць мікрамомант, калі гэта можна зрабіць. Нармальна, бяспечна. Як я ў апошні момант ухіліўся. Вось зараз. Раз, два, 3, 4. Удар. Оу-оу-оу. Лечимся. Раз, два. Мне больше не прячется. Раз, два, 3, 4. Удар. Оп. О, зараз продёбал. Даем, а вы зараз прям... Ай-яй-яй. Раз, два, 3, 4. А чаму? Ну, чаму я фейлю зараз? Ён што, хутчэй стаў, альбо што? Што змянілася? Раз, два, 3, 4. О-о-о. Занадто близко полез до яго. Раз, два, 3. Раз, два, 3, 4. Удар. А, не поспел. Раз, два, 3, 4. Удар. Перемогли? Віншую. Кайфу.
Я думаю, што гэта частка рытуала. Я думаю, што мы не перамаглі караля кашмараў. Бачыце, ён змяніўся. Ён 100% перарасце ў новага грыма. То бок мы, па сутнасці, проста працягваем цыкл. Таму нам казаў гэты чэл, што, тыпу, не працягвай, не ідзі да яго. Вось за гэтага я падумаў. Тыпу, мы проста ўдзельнічаем у рытуале, і мы выканалі рытуал. Зноў? Так, вось яна нам можа даць. Ну, ведаеце што, мы, магчыма, зараз па фармінге пойдзем на арэнку і проста па фармінге. Дарэчы, ён палепшаны, зараз можна лянотны білд зарабіць сабе. Але ў першую чаргу давайте дабяромся да арэнцы. Я зараз компас сабе паставлю, бо заблукаю. Цяжкі выпад, вось так зробім. А колькі ты займаеш па месцу зараз? Усё яшчэ 2? Так, 2. Зморочнае дзіця. Сімвал скончанага рытуалу, утрымлівае жывое крывавае полымя. Ну вось оно і ёсць. Так, добренько. Идем, да. Я ожидаю просто накопить 9000, каб закрыть пытание з амулетом. Святым там, ну, полепшенным. Тому мы отправляемся. Куда мне там потребно отправиться? Арена. Колизей 8. Колизей 3-го ўзроўня мы пакуль не рабілі. Не скончаны ён усё яшчэ. Так, мне прасцей вось отсюда, адсюль, ад караля. Ад станцыі караля. Колизей мы не зрабілі, але можна яго зрабіць просто потым, я думаю, можам спакойна зарабіць шлях болю і потым вярнуцца да Колизея. Колизей просто душнаваты, на мой погляд. Вось, там так робіцца. Дарэчы, можа быць, за вось гэтым лётаючым, можа быць і спрасціцца задача. Альбо зрабіць сабе магічны білд і магічным білдом рабіць. Таксама можа быць нармальна. Вось. Можа быць, я ўвогуле Колизей буду рабіць, калі я яшчэ одну маску атрымаю. Як я планую нафарміць Ге? Я думаю, што на другой складанасці у Колизея мы можам атрымліваць даволі вялікую колькасць, там, ну, не памятаю дакладна колькі. Трэба паглядзець зараз будзе. І з гэтай колькасцю мы можам, у прынцыпе, спакойненька некалькі разоў другую складанасць зрабіць, хутенька. Таму што зараз, я думаю, з нашымі пашкоджаннямі гэта будзе не праблема. Я хоць правильно іду? Так, я правильно іду. Гэтыя чэлы ўсё роўна на нармальныя геа даюць, там мы іх забіваем. Так, пачакайце-ка. Я кудысьці не туды зайшоў. Я такі, чаму тут тупік? А дзе? А куды? А, там ніжэй, левее. Вось сюды. Там уже мераюцца ў чаце памерамі сваіх таблічак. Галоўнае не памер таблічкі, а тое, што ў ёй знаходзіцца, тое, што ўнутры. Як я ставлюся у управленні моўных памылак? Я люблю, калі мяне выпраўляюць прыкладам. Не тыпу, ты робіш неправільна, а просто ў размове натуральна чалавек выкарыстоўвае тое ж самае, робіць сказ са словам, якое я раблю неправільна, і робіць яго па-іншаму. Калі я ўсё роўна я пачынаю выпраўляць гэта значыць, што гэта застарэлая памылка, якую патрэбна прям сказаць мне, што што яно неправільна. Некаторыя памылкі я раблю ўжо так доўга, што не заўважаю. Вось, таму я пазітыўна просто не заўсёды, гэта самы камфортны для мяне варыянт, скажем так. Вось, а так цалкам памылкі ёсць, яны існуюць, просто я не... У той жа момант я не жадаю, каб мы пераўтвараліся, ведаеце, час часу некаторыя стрымы нават пераўтвараюцца ў такое, тыпу, вы сядзіце і памылкі абмяркоўваеце просто. Тыпу, стрым як бы не пра гэта.
Ось. Я розумію, що цікаво, але у той же момент трошки не про те. Так, давайте лянотний білд. Давайте павучков. У нас буде ось моцна незломная моц. Мы возьмем сабе яшчэ каб у нас было шмат. Может быть хуткае лячэнне? Вось хуткае лячэнне. І. Вось не спеў. Вось такую камбінацыю. Насамрэч рывок хуткі лоукач было бы, конечно, карысна. Але у нас лянотны білд, мы просто з гэтым нормально дадзім рады. Максимально лянотны білд. Типу, калі ласка, давайте хутчэй я ўсё перамагу і менш за ўсё буду чагосьці рабіць. Яна ўжо больш, чым мы. Дарэчы, так, я не заўважаў. Так, прабаванне ёсць. Поехали на арену. Я жадаю паглядзець, колькі геа я атрымаю. Мне патрэбна 9000 на тое, каб адзін з амулетаў палепшыць, так? Можна было спыніцца. Реально лянутный билд. Я просто хренью страдаю. Опс. Ну давай, иди сюда. Ха-ха, цудоўна. Мне праецца, да рэчы, мне вельмі не хапала карацей заклёна палепшанага для крызей, таму што падаецца заклёнамі зараз можна рэальна сабе спрашчаць жыццё. Вельмі моцна. Прячуся, што ли? О, якая штука. Ну, ён мяне абараняе, па сутнасці, ад гэтых лютаючых. Ой, я зараз амаль не трапіў у пастку самога сябе. А Total War Empire, гэта тая, дзе Рэч Паспалітая ёсць? А я не ведаю. Я не гуляў у Total War Empire. Конкретно у яе не. Total War Empire, наколькі памятаю, гэта самы час палеоновскіх войн. Вось гэта. 1800. І калі так, то не. Там Рэчы Паспалітай няма. Падзелы ўжо адбыліся. Зараз будем. Мімік. І наколькі я лянотна гуляю. Типу, по параўнанні з тим босом я просто зараз відчуваю, абсолютно не задумываюся. Що я роблю. І реально мені просто мозг відключився. Нешта раблю, нешта працує. Я могу просто лычом своим танчить нормально воротом. Ай, блин, да помри уже. Надо ли. О. Поехали. На поветрие. Паркур.
Божухна. Реально, типу, другая складанасць, яна і тады была не складаная, зараз просто жарт. Блин, а третья будзе просто жесть, так? Усё роўна. Наколькі мне просто зараз у другой складанасці, настолькі мне третья будзе складана. Хотя справедливости можно сказать, что я ўжо адолеў зянне, я ўжо адолеў грыма, так? Гэта, па сутнасці, лейтавыя боссы, не абавязковыя. То бок, ну, па сутнасці, хоць і другу канцоўка ёсць, але яна не абавязковая. Ау. Зараз. Ё-моё, да вы помрете, не? А, ё-моё. Нормально мне так накидали. Зараз, это... Рассказываю, як мне лёгко, я помру. Все по плану. Там есть Рэч Паспалітая. Empire гэта да падзелу. А які гады Empire закранае? Мне падавалося, просто там нават на гэтым самым. Лога Наполеон, не? Быў. Так, сколько мне дадуть? У меня ровно 1000 была, так? Мне дадуть 2000. То, по сутнасці, я могу пройти аренку яшчэ 3 разы, і у меня будет дастаткова. 1700 и 1799. А, ну тады так. Тады яшчэ да падзелу. На Total War Empire адправіцца 10 000. Дзякуй вялікі. Вітаю, Йосенарі. Total War Наполеона гэта наступная частка. Ну я зноў жа, я ў Empire не гуляў. І... Гэта працуе тады. Добра. Я збіраю зараз на паляпшэнне амулета, які дае больш геа. Гэта, па сутнасці, у мяне адабралі адзін з амулетаў крохкіх амулетаў, каб іх пераўтварыць у святыя амулеты. Вось у мяне зараз нязломная моц, які быў раней крохкім амулетам. То бок, калі бы я помер, я бы згубіў гэты амулет, так? Але, калі яго перадаць персонажу з DLC, ён яго забірае, ну зусім. І пакуль ты не аддаш геа, вялікую колькасць, там 12 000, по-моему, на нязломную моц уйшло. Ну, на крохкую моц, пардон, я так называлась. Пакуль ты 12 000 не аддаш, ты назад амулет не атрымаеш. Але калі атрымліваеш, ён становіцца ўжо нязломным, то бок ён не ламаецца пасля смерці. У мяне не хапае зараз аднаго амулета, які я аддаў. Я жадаю просто закрыць гэтае пытанне, то бок, па сутнасці, просто пайсці і атрымаць яго назад. Яна зараз патрабуе 9000 геа за той амулет, і я жадаю гэта просто пытанне закрыць. У нас по часе яшчэ час ёсць, давайте нафармим хутенька на арэнцы. Потому что гэта адзінае месца, якое мне прыйшло ў галаву, дзе фарміць. Можа быць, дзесьці лепей месца ёсць, але, ну, няма такой магчымасці. Вось, я не прыдумаў. Так што давайте карізей паробім яшчэ 2 разы, 3 разы. І мы накопім нават амаль на кавалак маскі яшчэ. Што 2000, мне падаецца, гэта самае хуткае, што можна набраць за такі кароткі час. Мы ўжо прадалі ўсе розныя хрэнькі. Адзінае, што можа быць варта сабе замест гэтай лянотнага білда зрабіць сабе штосьці іншае, што будзе забіваць ворагаў хутчэй. Але з іншага боку, мне не патрэбна ганяцца за ворагамі, і гэта максімальна лянотна робіцца. Я адпачываю. Давай, чел, иди сюда. Блин, лётаючыя былі праблемай. На трэцяй складанасці лётаючая праблема з-за таго, што ты змагаешься ў паветры. Блин, з гэтым лётаючым чэлам, карацей, будзе ўсё прасцей і за клёнамі. Я думаю, мы трэцюю складанасць спакойна зробім зараз ужо. Дзякуючы амулетам.
Ну, там просто прям спрашається. Те, що було складано, спрашається у некілька разів. Ось дякуючи в основному закльону. Мені падається, що закльон зараз проходить скрозь об'єкти. Коли гэта так, это великая розница для меня. Ну, реально, гэта страляючи мяне просто бароніць ад лётаючых узерах. На Knights of the Old Republic 2 яшчэ 2500 правіцца. Дзякуй вялікі. Упс. Там уже не бачна ні халяр. Мінус толькі прызванага ўсяго гэтага мелкага, то, што ні халяр не бачу. Калі вораг дастаткова мелкі, яго просто за маімі же не бачна. Цікаво з гэтым чалом. Я магу просто ухіляцца, і мои мелкія яго заб'юць. Бачите? Типу, просто сконцентруйся на ухиленні і все. Яшчэ на Knights of the Old Republic 2 отправляется 1000. Дзякуй вялікі. Давайте, спробуем заклинем яго. Нормально. Хотя можно было, лепей можа было бы ўсё ж таки яго забіць руками. Ну, просто эффективнее по колькасці душ скарыстаных. Эффективнее яго было просто руками забіць. Лепей одно здоровье згубіць, магчыма, чым 2 на заклёны потратить. Ну, 2 стрела. Блин, я как криво. Ба, чмуреть просто одним заклёном. Гэта нават яшчэ не палепшаныя заклёны, то бок мне не патрэбна не абавязкова браць амулет на такіх чэлаў. Палепшаныя заклёны гэта прям розніца. Вялікая. Адзін з тых апгрейдаў, якія прям варта браць, калі ты робіш контент лейтгеймавый. Блин, не, это прям будзе розніца вялікая. Асабіста той момант на трэцяй складанасці, дзе там толькі ў паветры, і ты вельмі доўга ў паветры, без магчымасці што-небудзь яшчэ зрабіць. Там і так складана. Але я нават думаю, што, можа быць, самая ідэальная камбінацыя была бы гэта кроў вулья. І вось гэта, ну, мелкія прызыўныя. Можа быць, нават толькі лётаючы прызыўныя. Таму што, па сутнасці, хаця мелкія таксама там дапамагаюць. Яны нармальна дамажаць. Яны хоць і па 3 пашкоджання наносяць, але стабільна. То бок, ну, калі асабіста нехта на зямлі, гэта спрашчае жыццё. Просто альтэрнатыўна гэта тое, што я рабіў на зянні, гэта не на зянні, на грыме. Гэта поўнасцю ісці ў цвік і разагнаць пашкоджанне цвіком. Просто у мяне складанасць не там, дзе цвіком біць, а складанасць там, дзе ў мяне няма магчымасці нават прызямліцца, і цвіком не заўсёды можна дабрацца нармальна да ворагаў. Вось там праблема была. Блин. Реально за просто колькасцю ўсяго на экране складана бачыць. А ё-моё. Давай. Да ё-моё. Да помри ты уже. Такой. Вы же настойливые. Дубальтовка вырашила проблему. Я згодна. Вітаю, Nine Ravens. Дубальтовка вирішає усё. На жаль, амулета такого нема. Так, яшчэ 2000. Нам патрэбна 2 разы яшчэ каренку зрабіць. Набою не шмат. Ну таму я іх эканомлю. Давайте посядем.
Я зараз выключна фармлю, для тых, хто не ведае. Я зараз выключна фармлю. Я зрабіў боса DLC і атрымаў, я так разумею, тру канцоўку у гульні. У нас з контента застаўся дадатковы контент. Гэта шлях болю, на які мы пойдзем, як толькі я накаплю сабе 9000 геа. І яшчэ можна пайсці рабіць штуку з багамі. Ёсць такая хрень. А Колізей яшчэ застаўся. Толькі Колізей мне, ну, я думаю, што шлях болю, а потым будем вырашаць. Кветку занес? Не, кветку не заносил. Мне просто падаецца, гэта настолькі опциональная штука кветкой. Альбо там босс будзе. Скажите адразу, там будзе босс ці не? Просто калі там можна атрымаць босса, мы пойдем. Калі там просто мне скажуць 2 фразы на гэта, то і само выпрабаванне ў тым, как кветку носить туды-сюды. То, ну такое. Блин, выбух. Блин. Не? Не удало. Где вы там, летающие? Так уже лянотно я гуляю. На Колізеї відпочиваю. Там так само секретик плюс зод. Я зразумеў. Ну, карацей, не, ну такого вось мелкага. У нас, па сутнасці, колькі нам контенту адзначае? Я ж не паглядзеў. У нас же не змяніўся адсотак ўсяго праходжання гульні. Вось это смешна. Я магу просто хадзіць ад яго, і ўсё, я перамог з гэтым лянотным білдом. Вось, зараз мы просто, глядзіце. І ён памрэ. Потому что у меня тут целый набор моих. Ладно, я уже не вытрмал в конце, просто ударил. Он намагается соскочить. Блин, вы меня раскусили. Я так хотел соскочить с этого. Ну так, короче, выгоднее эту мелкую просто одно здоровье сгубить и ударить, чем заклёнами бить. Может быть, с полепшенными заклёнами там працевало бы. А божик, ну улетел. А можешь полететь назад? Дякую. Як же хутка яны паміраюць. Я памятаю, калі мы праходзілі, прыйшлі сюды на арену, у нас цвік, по-моему, быў нешта там другога ўзроўню, трэцяга. І гэта была вялікая розніца. Типу, ну, арена была хоць доўгая, але, ну, яна рабілася. Што гэта ўсё збівалася доўга. А зараз я адпачываю на аренце. Блин, ладно, давайте так. Зараз здоровенная гэта буде, так? Чи ні? Що зараз буде? Оп.
пошел там заклёнчик. Блин, яны не помирают. Я думал, что яны из одного заклёну помрут. А, ён час ад часу просто спрацоўвае так, што калі яны застаюцца на шляху заклёна, то ён атакуе 2 разы. Вось гэта прынцыповая розніца. Кветка рэч супер важная. Зразумеў. Будзем... Я вы бачыце чат. Вельмі складана чытаць чат, калі вось... з іншага боку, што мне пагражае, да? Зод салюбра. Што такое салюбра? Мы, по-моему, абмяркоўвалі гэта, але я не ведаю, што гэта такое салюбра. Кветка патрэбна для канцоўкі пантэона. У мяне пантэона-то няма. Я не ўпэўнены, дзе яго атрымліваць. Яшчэ одна арэнка готова. Кветка не мелкая, яна нават у Сілксонгу є у спойлеры. Ага, зразумеў. Добра. Тады кветку паровім таксама. Тут ведаеце што? Адзінае, што канкурыруе за час у гэтым самым у Hollow Knight'е, ёсць Міо, і Міо хацелася бы прайсці просто таму, што я магу падзяліцца ключыкам і сам сабе зарабіць яшчэ ключык. Так што гэта было бы файна. Міо хацелася б прайсці. Вось, так што тут, можа быць, прыйдзецца не прямо ўсё зрабіць у Hollow Knight'е, магчыма, прыйдзецца яго адкласці, каб зарабіць Міо поўнасцю, і потым толькі вярнуцца да Hollow Knight. Можа быць, мы так зробім, таму што... Ой, я зайшоў. У Міо у нас абмежаваны час. Там ужо прайшло нармальна часу. Усяго самага пачатку з выхада там 30 дзён мне давалася на гэта ўсё. Зараз ужо, хутчэй за ўсё, тыдзень там прайшоў, можа, 1,5, і калі я буду адкладваць, то я не паспею ні халеры. Так што я думаю, сёння мы гуляем на гэтым тыдні у Hollow Knight, ну, то бок сёння, што паспяваем сёння, то паспяваем. А наступным тыдні, я думаю, поўнасцю робім Міо, каб паспрабаваць паспець. Можа быць, нават буду ладзіць просто дадатковыя стрымы, каб просто зрабіць ужо, таму што я просто так часу гуляў. Вось. Гульня файная, але таймер гэты мяне трошкі напружвае. Мне не хочется на таймере нешта рабіць, таму прыйдзецца больш комплексна гуляць у яе. Вось такая справа. Гэта па Міо, я таму думаю, што наступны тыдзень будзе поўнасцю Міо просто. Ну, не поўнасцю, чацвер-пятніца у нас як звычайна застаюцца. Блін, нешта упал. Пройдзем. Опс, нешта не тое зрабіў. Так, салюбра ружовая вясёлая вусенька. Вясёлая вусенька, гэта з гэтымі самымі. Да ё-маё, я зараз магу чат памерці. Чакайце-ка, я сканцэнтруюся. Я рэальна магу памерці. Просто вось гэта страляючыя, клятыя, не лежу. А чаму я... Не, крыва, ладно. Я крываваты. Чат, я крываваты. Той момант, калі расслабляешься і рэальна робіш горш, чым рабіў. Ведаеце, што я яшчэ заўважыў? Вось гэты лётаючы, ён не генеруе мне душу. Это трошкі мінус яму. Ён кайфовы, але душу не генеруе. Блін, ухілілася там гэтая хрень. Ось, наконт салюбры, мне ж патрэбна для гэта... Цікавы чел. Мне ж патрэбна тады сабраць амулеты, і па сутнасці мне проста патрэбна паглядзець, дзе там гэтыя ўсе рэшту амулетаў атрымаць. Таму што я ж не ведаю, мне трэба нейкая, ну, там, мапа можа... Ось зараз інтэрактыўная мапа можа спатрэбіцца. На Dark Souls адпраўляецца 1000, дзякуй вялікае. Боже, на экране столько всего мелко адбываецца.
Нокс пхать на завтра будем. На завтра у нас у сенсі. То бок завтра у нас переможця не Нокс. Ола. Альбо ти кажеш про п'ятницю, типу, просунуть на п'ятницю. У нас на завтра принц Персии. Классичный. Мне падаецца, калі бы я ўзяў сабе замест павучкоў цвік, ну просто яшчэ больш пашкоджанняў на цвік, то я думаю, гэта было б больш эфектыўна. Я б просто яшчэ хутчэй гэта ўсё забіваў. І вось гэтага лётаючага. Ну гэта апошні раз, калі нам патрэбна. Потому что мы уже, по сутности, это апошняя рынка. Ай. Упс. Потому что падаецца з максимальными пашкоджаннями на цвіке, з двума амулетами на пашкоджанне цвіка. Я могу гэтых лётаючых з одного удара забивать, и большинство ворогов будет помирать просто прям легенько. Зусім не напружуючыся. Бо там шалёнае пашкоджанне ўжо. Блин. Пересеклися там у їх промені. Полюючи на привіду, блін. На космічних рейнджерів відправляється. Скільки у нас? 3500. Питання з космічними рейнджерами. На якій мові у їх гулять? Я буду питати у тих, хто голосує, тому що, знову ж, це на вашому сумлінні гульня російська. Ось. Ну, гэта, я думаю, усе ведаюць, мне не патрэбна гэта паўтараць. Вось, гэта самае. Калі гуляць, то на якой мове? Да вас пытанне. Потому што я не ўпэўнены, на якой мне варта гуляць. Я не ўпэўнены, што мне варта гуляць, але рашэнне за тымі, хто галасуе. Іўрыт. А там есть такі? Я сумніваюся. Так, это было апошняе. Набрали. Я, може, пропустив повідомлення вже. Сьогодні не четвер. А, ну так. Прапануєш польською? Ну, гэта застаецца за тымі, хто галасуе. Ось. Ну, то бок, хто прасоўвае гульню, то яе і танчыць. Ось. Так што я думаю, што... Я просто спачатку думаю, блин, мне складана прыняць рашэнне гэта. Мне бы, ну, карацей, все равно канфліктная штука. Ось, і я разумею, што гэта просто не мне трэба прымаць гэтае рашэнне. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. ВРВ Gaming. Доўга будете збіраць на Total War? Ёсць падказачка, карацей. На кофе можна прагаласаваць за любую гульню, і гэтыя грошыкі пайдуць на рахунак гульні. По сутности вы на кофе заходите и поведомление вашего доната пишите назву гульни. Ну вот и все. Для гэтага існуе рулетка. Ну яшчэ рулетка ратуе. То бок для тых, хто не ведае, у нас на пятніцу заўсёды перамагае топ-1, то бок у пятніцу мы гуляем тое, што ў топе 1. Але нават калі ваша гульня не ў топ-1 і вы не дабіраеце да топ-1, у чацвер мы гуляем у тое, што перамагае ў рулетцы. А рулетка гэта ў нас усе гульні, якія ёсць у галасаванні. Чым больш пунктаў у гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. І ў рулетку, напрыклад, на завтра перамагла Принц Персію, якая не была топ-1. Мы будем завтра яе гуляць. А потом гешпанцы будут пытаться, куды поделись 290 тысяч евро. Ну,
Тише, не рассказывай никому. Так, гэта збіраючы ром не патрэбна, компас мне выключна, каб вярнуцца назад. Давайте что-нибудь просто, вось гэта. Просто так, вернемся. Мне зараз, па сутнасці, на шлях болю патрэбна. Але я вярнуся праз Брудмут. То бок, вяртаемся ў горад зараз. З горада выходзім. І ляцім адразу жа у шлях болю. І до конца стрымам будем карацей на шляху болю колупацца. Прыкладна такі план. Упс. Не сюды? Сюда. Так, где там ближайшая станция-то? Может быть, дарэчы, ближайшая станция была сверху на могилках. А не, до короля ближей. Я касмічных рэйнджераў не змагла прайсці праз немагчымасць змяніць кіраванне ў баях на стрэлачкі. Ноутбук адзін мой тоненькі палец усе 4 закрывае. За пару спроб зрабіла болю ў кісці. Так, пачакай, усе 4. Кіраванне ў бойцы на кнопачкі. А гэта ты пра якія бойкі? Бойкі ў космосе ўвогуле на мышы, не? Альбо ты пра бойкі на планетах? Просто бойкі на планетах апцыянальныя заўсёды былі. Ну, калі пра другую частку гаворка ў першай не было. Так, у Брудмут вяртаемся. Мне руская мова норм, але калі твоя аўдыторыя не ожидае, то любая сойдзе, але Space Rangers яшчэ не перамагла. Так. Не, ну трэба ведаць. Ну, тыпу, такія пытанні нейкія тэхнічныя трэба раней вызначаць. Што яна ў мяне набытая даўно ляжыць. У меня калісьці была ліцэнзія самага дыска касмічных рэйнджераў першых і другіх. Потом мяне сябра забраў яе і, карацей, яна да мяне вярнулася толькі праз шмат год. Тады ўжо дыскі перасталі, калі дыскі перасталі быць актуальнымі, тады яна да мяне вярнулася. Так, ідзем да жанчыны, якая нам амулеці паверне. Давай. 9000 улетели. Были геа, не магия, чат. Вось так. Вось так усё узнікае. Оп. Забираем. Незломная прагнасць. Такія файныя асаблівыя падарункі, так прыемна. Я гатовая, цалкам гатовая. Мой пах, аднясеш яго з сабою тады. Што, мой пах, аднясеш яго з сабою. Яе пах. Не разумею. Мне патрэбна зноў пах прынесці ёй. Пра які пах яна кажа? Я, можа, зараз проста гэта магу зрабіць? Мой пах, аднясеш яго з сабою. Можа быць, усе гэтыя 3? Я не ведаю. Яе пах. Але яна святая. І што гэта мне дае? Я не упэўнены. Чат, хто ведае? Хто ведае, што яна зараз ад мяне жадае? Яна жадае пах нейкі. Не ў сэнсе літаральна, яе цікавіць пэўны амулет. Яе пах. Я не ведаю. Тыя, што ў гіперпрасторы аркадныя баі, там рух строга на стрэлкі. Я ўжо забыўся пра іх. Шчыра, не памятаю. Так, Space Rangers HD War Apart. Фактычна гэта і ёсць актуальная версія другой часткі, а падтрымлівае две мовы, расійскую і ангельскую, не тое, каб багаты выбар. Ну так, так. Таму, не, ну выбары выключна за тымі, хто галасуе. Раз уж мы ідзем на гэта, то я пакідаю гэта на вас, вы вырашаеце.
Вось, тут супярэчанне будзе ў любым выпадку. Ну, тыпу, я гуляў у гэтую гульню, яна старая, я шмат часу яе пабавіў, яна файная гульня. Тут яшчэ такая справа, што яна даўным-даўно набытая, яна ў стыме ў мяне ёсць. Як бы нікуды яе не падзенецца яна. Вось, пытанне толькі тое, што ці варта яе стрыміць, вось такое. Сам бы я яе ўжо зараз не запускаў. Ну, тыпу, гэта я дакладна ведаю, я ўжо гэта казаў. Я ведаю, што можна ў гуле было б праграмна перарабіць распазнаванне інпута на іншыя клавішы, але рэйнджеры не гульня майго дзяцінства, пара цалянота было. У X4 Foundation збегла. Зразумеў. Так. Што мне патрэбна? Што я хацеў-то? Мне патрэбна... Ёй цікавіць нейкі пах. Так. Давайте сабе збяром вось гэтыя ўсе 3 амулеты. Але яна кажа пра свой пах. Тыпу, усе 3 амулеты прынесці ёй. Я зараз, можа, на вікі полезу. Мой пах, аднесеш яго з сабою. Давайте на вікі полезу. Я не ведаю, што яна ад мяне жадае. Можа быць, я просто прям зараз магу гэта зрабіць, і я бы закрыў гэтае пытанне. Вікі, Hollow Knight. Так, ёсць. Так, і можна пошук, калі ласка. Яна святая, Сейнт, хутчэй за ўсё. Там ёсць амулет пра лячэнне газу пускае. Так, там не зусім тое. Яна на прапах, вось гэты 3 амулеты, яна казала пра пах свой. А гэта не яе пах. Увогуле, і гэты амулет споры, гэта не яе пах. То бок пах, яна чуе амулеты. Пах амулетаў. Кожны амулет для яе пахне. Вось, яна хутчэй за ўсё не пра гэта. Блин. Давайте, Charms. Я не магу знайсці просто зараз. Fragile Strange, ось ёсць такі чарм. Як яго палепшыць? Як персонаж у нас? Divine. Ага, вось, Divine, гэта яна. Так. Leg Eater. Так, яна шукае... Яна жадае, каб мы... Божух на чат. Ведаеце што? Яна жадае, каб мы... Вось гэтыя 3 амулеты, калі мы палепшылі іх, яна жадае, каб мы аднеслі яе пах да чэла, які зрабіў крохкія амулеты. Ёй вельмі падабаўся пах гэтых амулетаў, яна жадае, каб мы сюды адправіліся. Я магу неяк хутка туды трапіць. Праз горад слёз, хутчэй за ўсё. Вось адсюль. Это самы бліжэйшы момант. Давайте праз яго. Зараз выканаем. Там ёсць просто даволі брутальная. Даволі брутальная рэч. Я, спойлерыць, карацей, гэтая хрень. Вікі, на жаль. Я бы інакш не здагадаўся бы. Яна жадае, каб мы аднеслі яе пах да чалавека, які зрабіў гэты арыгінальныя амулеты. Пачакайце, не тая станцыя. Гарадскія склады, вось гэта сюды. Зараз хуценька амулет сабе паставім, нам компас патрэбны. Так. Любы з амулетаў падыдзе. Я так разумею. А там лаўка ёсць у любом выпадку, так што можам нават без гэтага прыйсці. Я хацеў сабе паляпшэнне проста... Вось, цяжкі выпад яшчэ. І... Няхай вось гэта. Я правильно иду? Я неправильно иду. Расчихаўся тут.
По сутности, мне отсюда просто пролететь. Блин. Ай-яй-яй-яй, это не то, что я ожидал. Куда ты меня везешь, а? Верни меня назад, пожалуйста. Там просто был проход. Верни меня назад. Я просто пролетел и руком гэтым актывовал рычаг. А, тут зачиненная брама. Во, я дурный. Придется обходить, так? Придется обходить. Давайте на своих двоих, короче, просто обойдем. Там розница не такая великая. Досюль далеко идти тогда. Чому мені таке відчування, що зліва можна було трапити униз? А, ні холера, нельзя. Удалося. Гэта не тая брама, я яе праз верх не пералезці. Это іншая брама. Так. Зараз я читаю. За шмат балаў у гульнях утопе. Ну, там есть такое. Але Нокс пераможа, я упэўнены. Яна хоць і амаль ну, яе тэхнічныя праблемы трошкі знайшліся, таму яна адпалася пазней. Так. Ну, реально, только 2 удара и все. Легко. Амаль прошли. Так. Тут вниз, тут вниз. Не тут вниз. Что за лута? А, вот все. Вот так. Да Силксонгу гайд выкололи на платину нарешті. І там ака два місабл трофеї есть. Один з їх я згубив. О, я не люблю місабл трофеї. Не, ну ладно, калі, може бути на платину яшчэ на арм, але я ўвогуле не люблю місабл контент. Хотя, не, місабл контент нормально. Праблема, калі ты платину выбіваеш. Я, звычайна, для мяне гэта вырашаючы пункт, типу, ці буду я рабіць платину на гульню, ці не. Типу, калі, нават мне, я, па-першае, я рэдка раблю платину, але калі мне хочацца, я гляджу звычайна у тое, як яна робіцца, і ці душна яна робіцца. Ось. І ацэньваю, наколькі мне хочацца ўжо тады. Наколькі яно мне патрэбна. І калі ёсць місабл контент, мне патрэбна чмурэнная матывацыя, каб я вярнуўся і прайшоў поўнасцю гульню толькі для таго, каб сабраць адну нейкую хрень, якую там за трэцім паваротам там можна было пабачыць нейкую хрень, без магчымасці неяк вярнуцца па ўзроўнях, там, ну то бок. Вось гэта ўсё. Духата, по-моему. Гэта не зусім місабл контент, гэта хутчэй челлендж. А, типу, забей босса без ударов. Ну, типу такого. Блат. Ні, тады нормально. Тады адэкватна. Так, вось мы прынеслі яму гэты амулет і гэты пах. Так шмат, я жадаю, так. Я ведаю цяпер, дзе ты. Панад мною. Вельмі высока панад мною. Але я ведаю, куды ісці. Я прыйду, не хавайся ад мяне. Гэта маньячыла, які там шкарлукі, бачыце, мёртвыя? Ён знайшоў, куды ісці. Я ўжо праспойлерыў сабе, што будзе. Але крацей гэта маньячыла там, то яшчэ. Мы зараз яго прывялі да яе, да той. Але яна сама таго жадала. Ну, вось такая вось справа. Так. Я не ведаю, што гэта дасць. Дарэчы, можа быць, гэта нічога не дае. Але мы гэта ўжо зробім, раз такая справа.
Так, а где я? А, вы сейчас сверху там. Я, в принципе, могу просто подняться вверх, и я траплю в Брудмут. Частку забей босса я угадал. Ну, там, в принципе, чакана. Просто, ведаеш, ну, звычайна, ну, я думаю, большасць людзей так праходзіць. Яны спачатку праходзяць гульню, а потым глядзяць, што на платну патрэбна. То бок, ну, каб не спалерыць сабе, там, вось гэта ўсё. І атрымліваецца такая штука, што калі ў цябе ёсць такія прапушчаныя штукі, ты такі, блін, я гэтага не рабіў. І мне б у галаву не прыйшло так рабіць, ну, тыпу, навошта? Мне ўсіх босаў тады там без удараў праходзіць. Жычайны парфумер, ну, типу такого там, адбіты. Справа ў тым, што ў таго жука імя не паказваецца, так? А я зараз у гэтай... у Вікі пабачыў яго імя. Я ведаю, як яго клічуць. Я не так падазроны быў, але з імем там стало ўсё на сваё месца. Імя, можа быць, ніколі не пакажацца, таму я вам зараз яго скажу, таму што ўжо будзем тое ж самае ведаць. Яго клічуць нешта там, ну, не памятаю там. Пажыральнік ног. Вось такая вось хрень. І ты такі, окей. З такім імем... А чаму там святло такое? Пачакайце-ка. А чаму там святло? А? Цікаво. Давно яно тут так пашкоджана было з самага пачатку? О, і дрэва ёсць. Ну, давайте збяром уже, раз такая справа. Мары, гэта вам не гэта? Блин, мелкого не заўважыў. О, у меня, слушайте, у меня здоровье не только почему засталось. А вот не заўважыў. Апошні? Апошні. Зараз пойдем на шлях болем. Адразу пасля таго, як я гэтую побачым. Адбітую. Ну, там, в прынцыпе, тая яшчэ парачка. Яна адзін аднаго вартая. Атрымліваецца. Ну што ён там, джэра яе, альбо што ён з ёю зрабіў. Вось гэтага я не ведаю, я ведаю, што толькі імя, і я такі, зараз будзе нешта гэткае. Чакайце-ка, гэта яна яго сажрала? Апошні падарунак, ён мне вельмі спадабаўся, надта добры, такі добры. А цяпер я нарэшце магу ісці далей за маэстра. Дастаткова, хопіць, я нарэшце адчуваю сябе шчаслівай. Цяпер я магу ісці за маэстра. Яна сажрала яго. Я думаў, што яна яго, што ён яе сажрэ. Ожухна. Яны багамолы? Ты халера іх ведае? У мяне зараз шмат пытанняў. Яна не пакіне гэтае месца, так? Мне лакацыю, можа, трэба перазагрузіць. Давайте спусцімся ўніз, каб, ну, іншы экранчык быў. Я просто думаю, што яна павінна знікнуць. Я бы просто чакаў, што нешта застанецца пасля яе што-небудзь такое. Я шчыра, я быў упэўнены, што зараз мы пабачым, як яе там сажралі. І мы самі прывялі да яе, карацей, чэла, які яе сажрае. Не, яна не знікае. Дзіўна. Я думаў, што просто сам факт таго, што я лакацыю пакінуў, яна знікне.
Ну ладно. Пади на шлях болю, чат. Адпраўляемся ў старажытны катлаван, так. Нам патрэбна ў палац, і там я не вельмі памятаю, дзе нам будзеце дапамагаць яшчэ. Так, схаваная станцыя, па-моему, вось яна. Ну гэта калі што да канца стрыма. Калі вам цікавы паркур, можете ўжо сыходзіць, таму што далей будзе толькі боль. Я называецца шлях болю. А шчыра, я не так далёка ў ім зайшоў, каб нешта нейкае меркаванне аб ім скласці. Мне падаецца, ну, шлях і шлях. Як і ўся лакацыя, у прынцыпе, такая паркурная. Дарэчы, трэба... Ну, зараз амалечкі праставім. Так, а дзе лесвіца? Лесвіца ніжэй, по-моему, была. Не лесвіца, пардон, лаўка. Так, ніякія пашкоджанні нам не патрэбны, компасы не патрэбны, нічога нам не патрэбна. Нам патрэбна абавязкова кроў вулья, гэта must have. Так. Далей нам спатрэбіцца зручней будзе хуткі выпад і доўгі цвік. Гэта будзе зручна. Далей, што у нас яшчэ? Лаўкач. Зручна будзе. І ўсё, у нас больш не ўлазіць. Больш не ўлазіць. У прынцыпе, нам нічога больше не ўставіць такога карыснага. Вострая цень бескарысна, споравы кры бескарысна. Все гэта бескарысна, насамрэч. Прям усё, абсалютна нічога не патрэбна. Лавец душ таксама не патрэбна. Нічога з гэтага не патрэбна. Мне падаецца, вось і наш увесь білд. Шлях дайсаў, таму не сыходзім. Ну, ладно, маеш рацыю. Так, а я, каб я памятаў дзе, по-моему, вось тут. Вось сюды, вось у гэтую сцяну. Выглядзіце, шлях пакутаў. Як ведаў. Каб стаць сведкам захаванай праўды, трэба прайсці найгоршае пакаранне. Запомнілі? Запомнілі. Ау. Нам рывок трэба рабіць. Упс. Блин. Не атрымалася. Хацеў адскочыць ад штукі злева. Што складана ў паркуры? Гэта не сам паркур, насамрэч. А ведаць, што патрэбна рабіць у якім моманце. То бок, па сутнасці, гэта гульня на памяць. Запомні, што патрэбна рабіць у якім моманце, якія прыёмы карыстаць. Гэта не на рэакцыю, не на нешта гэткае. Блин, зразумеў. Там, хутчэй за ўсё, прасцей рывок проста скарыстаць аб сцяну. То бок, па сутнасці, вось што я павінен запомніць. Давайте полечимся. Я поспешался там трохи. Блин, не атрымался. Клетак шарикаў няма і добра. Ну, вось дзякую Богу. Потому что клятыя шарики... Не, насамрэч, ну, типу, шарики, як вызначылася, просто патрэбна было забіць і не спрабаваць нешта рабіць падчас тых шарикаў на зянне. Ай-яй-яй-яй. Начинаем по новой. Блин, не пошчастило. Так что тыя шарики не былі складанымі. Яны просто... Я, як і дагэтуль, спрабаваў штосьці паспець падчас, пакуль штосьці раблю. Ага, зразумеў, там патрэбна рывок спыніць будзе. Вось у гэтым праблема, бачыце? То бок шлях пакутаў, гэты шлях болю. Ну, ён якраз таки болю, дарэчы, больш, чым пакутаў. Потому што ён там pain якраз таки так і называецца. З ім праблема ў тым, што ты, па сутнасці, ты знаходзіш новае месца, ты не ведаеш, не ведаеш, што яно яшчэ робіць, і ты вучышся.
То бок, гэта як шматслойны босс, у якім проста патрэбна запомніць усё. А, гэта штука залічылася? Як вораг. Эй, я ж ударыў уніз. Вы же кляты, а? На экліпсе адпраўляецца 2500, дзякую вялікі. Дарэчы, я нагадваю, што пасля касмічных рэйнджераў новых расійскіх гулень не дадаем у галасаванне, пакуль пакінем это. Мне не нервавацца ад гэтага. Просто каб я пра гэта не думаў, пра такія штукі. Добра? Ну, то бок, Space Ranger 2 пакідаем. Потым на пэўны час гэта на замарозцы пакуль будзе. З расійскімі гульнямі так больш рабіць не буду. Блін. Да ё-моё. Самае непрыемнае гэта згубіць тут больш здароўя, чым патрэбна. Таму што па сутнасці зараз мне лепей было бы прайграць і вярнуцца на пачатак, чым спрабаваць нешта выцягнуць. О, памылка, зараз трэба было дачакацца, пакуль уніз уедзе. І яшчэ 2500 на экліпсе. Дзякую вялікі. Слышь, мелкий, я ж там тебе. Сам факт таго, што я яго ударыў, у выніку адправіў мяне вышэй трошкі, чым патрэбна. Можа быць, дарэчы, давайте вернемся зараз назад, хуценька. Я, можа быць, устойлівую моц гэту вярну сабе, што мне там... Чому мне забіты мае слоты? Я магу нешта, можа, прыбраць. Доўгі цвік файная штука, хуткі выпад непатрэбная штука. Можна хуткі выпад прыбраць. Я прапаную хуткі выпад прыбіраем. Хаця, у прынцыпе, хуткі выпад можа быць і карысным быць. Але я думаю, не вельмі патрэбная штука. Я думаю, зараз мы ўключым зноў гэты які-небудзь скін, ну, паставім сабе скінчык, таму што проста я не бачу, можа быць, пашукаць іншы, які проста ўвогуле іншы скін. Як лупацца зараз гэтым не жадаю. Не, я буду рабіць як ёсць. Таму што я крылаў сваіх не бачу. За белага фону, які ёсць, я не бачу, калі я раблю дабл-джамп, а час ад часу атрымліваецца бэйбі-джамп. То бок, як толькі адрываюся ад сцяны, я раблю тыпу двайны скок. І потым раптоўна ў паветры я даведваюся, што ў мяне няма двайнога скоку. І вось гэта прям праблема. І гэта я лічу праблема дызайну, таму што я не бачу проста сваіх крылаў. Я не ведаю. Я па гуку штосьці чую, але гэта можа быць што заўгодна. Ну, тыпу, я ігнарую гэта. Хуткі выпад прыбіраем? А чаму не прыбіраецца? Таму што я на лаўку не сеў, вось чаму. Хуткі выпад прыбралі. Возьмем. Што я хацеў сабе там? Я нешта хацеў на замену. Блін, чат, я зараз туплю, але я сюды прыйшоў, каб палячыцца і замяніць амулетик. Вось з яго на нейкі іншы. А на які? А што я чакаў? Што я чакаў тут пабачыць? Я зараз сам сабе здзіўляюся, якога хрэна. Вось не спеў? Вось, дакладна. Мне падаецца, гэта ён быў. Можа быць... бягун, ён уплывае... устойлівую... Вось, і устойлівую моц. Вось гэтую. Устойлівае цела. Вось гэта я жадаў. Яшчэ бег узяў, просто таму што ён улазіў. Блін, упс. Вось не спеў проста дае лячэнне, і я тады ў плюсе заўсёды буду па здароўю. Так. Я нешта прапусціў, паведамленне, падаецца. Абажнюю называць Марозеву
называть морозиво ўзімку? У сэнсе есці? Набываць. Вось, разумеў. Я... О, блин, не поспел. Сон такая ж хіба. Ну, яно, у прынцыпе, гэта праблема на босах бачна, то бок гэта рэгулярная штука, якая ўзнікае. Яно як бы жыць можна, просто што я лічу гэта не вельмі файна. То бок, калі ты робіш хардкорны контент, калі ідзе ўжо гаворка пра хардкорны контент, дызайн часта прыходзіцца, ладзіць пад гэта самае, пад неабходнасцю гульца. Ага, там дыск гэты. Ай, зачапіўся. Зразумеў, там па дысках асцярожна ў бок. З вусняспевам столькі душ, паміваеш. Да... Фейлю просто скок. Калі бы гэтыя крылы былі просто цёмныя, вось зараз, чорныя, я бы бачыў лепей. Не хіба фіча, і ці ты хацеў, каб рэч з назвай шлях болю была зручная і прыемная. Ну, у прынцыпе, штосьці ў гэтым ёсць, ты маеш рацыю. Вось просто з-за таго, што я не ў той таймінг туды прыязджаю. Што я зрабіў, навошта? Давайте полечимся. Я хацеў, каб персонажы рабілі не тое, што я націскаю, а не тое нешта сваё. Ну, там гэта самае. Baby Jump, вось гэта, які я раблю, ён, ну, выключна з-за мяне. Проста ў мяне няма яшчэ за візуальнага абмежавання. Я не ведаю пра тое, што я зрабіў памылку нават. І гэта, і гэта праблема. Мая праблема ў тым, што памылка, ладно, памылка на мне, вось гэты Baby Jump, гэта моя памылка. Я знато хутка націснуў 2 разы. І нават просто праблема ў тым, што я не заўважыў, я пра гэта не ведаю. А ў мяне вельмі абмежаваныя рэсурсы, я павінен ведаць, якія рэсурсы ў мяне ёсць. Там шипы, я іх не заўважыў. Там незразумела, куды падаць, дарэчы, ніжэй. Опс. О, з размаху просто. Рвануў. Криво скокнул. Так. Дарэчы, наконт гэтага, ты ўпэўнены, што справа не ў кантролеры. Гарыш смешна, але ў мяне не было тут таго, на што ты скардзіўся. Дарэчы, а на што скардзіўся? Я просто спецыяльна не гляджу... Гучыць так, канешне. Заходзьце да Міхася, ён гуляе ў Silksong, зараз ідзе на плаціну. Да ё-маё. Вось, я просто спецыяльна не гляджу, таму што я сам калі-небудзь буду гуляць у Silksong, я не жадаю сабе спойлерыць. Да ё-маё. Ну вось, але пра праблему можам абмеркаваць. Мне цікава, што за праблема. Не ідзе Міхась на платну. Не ідзеш? Мне падавалася, літаральна гэта ў назвах стрымоў было. Я памыляюся зараз, не? Будзе плата на 3, гэта што значыць?
Ага, мені ось сюди потрібно. Угу. Віншую чат. Я так розумію, що гэта захаванне па сутнасці. Ну, типу, часово можна перасунуцца далей. Оп. Будзе плата на мінус 3 без 3 трофеяў. А ты не збіраешся перапраходзіць спецыяльна, каб дабіць? А штосьці, а чаму такі жорсткі пачатак, а зараз неяк прасцей? Мне типу адпачыць далі, альбо што? Дарэчы, тут у нас нейкіх скаротаў не будзе. Это што, яшчэ 2 шляхі? А, гэта будзе скарот, типу. Зразумеў. Гэта яшчэ і скароты будуць. Так, гэта у нас што мы павінны зрабіць? Вось гэта. Ой, а там наверх... Не, я павінен... А, двойнога скоку просто лепей не выкарыстоўваць. Лухтанейка. Думаю, что пройшоў, но я так разумею... Да ё-моё. А что пачалося? Так. За херня. Так. Я не ведаю чат, зараз мне нейкі клін абсолютно на роўным месцы. Ну ладно, уже далей прайшоў. Зараз дагаманішся і гульня цябе і ў лупчині, ў пупчині адстрапоніць. Ну вось, карацей, зараз будзе весела. Блін. Карацей, трэба просто за сцяну гэту не трымацца, уніз уляцець і двойны скок зрабіць у канцы. Куды прасцей будзе. Зараз я чакаю, калі у мяне кроў аднавіцца. Ау. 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 А чаму так высоко подскокиваю? Чат. Что? Ладно. Давайте обновиться, и мы полечимся просто. Ау. Так. Я так разумею, мне патрэбна, калі яна пад'язджае. А я магу, в прынцыпе, просто ўдала ўпасці, рывок зрабіць са скокам. Мне не патрэбна яе чакаць. Потым я забіраюся наверх, пераскокваю на іншы бок. Гэта ок. Унізе падаю і зноў рывок і на сцяну. Мне не патрэбна нічога. Што ёсць верагоднасць, што мне патрэбна было бы скокнуць у пэўны момант аб пілу ўнізе, але я так разумею, што просто можна таймінгамі ўсё вырашыць. Ага, рывок занадта далёкі. Трэба больш вертыкальна ўпасць уніз. Занадта рана. Ай. Я думал, я зацепился за стену, там поспел. Ау. Ага. Я занадто спяшаюся. Там патрэбна скокнуць. Там вельмі асцярожна патрэбна скокнуць. Ай-яй-яй. Ну, вось это было дзіўна. Я націскаў. Окей. Шлях болю толькі пачынаецца, я так разумею, так? Ау.
Потому что тут прям, ну, тоненько. Ай. Разумею. Добре, что я его не спел взял с собой, а? И он мне тут спотребится. Ага. Ага. О, добре. Я трошки не розумію. Тут його не ожидаю зараз. Мені потрібно зверху мати і двойний скок, і ривок. Але я туди наверх не траплю з двойним скоком і ривком. Тому що мені просто не хопить. Блин, это я не поспел. А в чем думал свой король? О чем думал король, когда будовал свой палац? Я не ведаю. Может быть, он паркурщик прям просто капец. Видите себе, король там карате по всему своему палацу. Ось, бачите? Каратей, мне просто потрібен там двойний скок. А, я ж могу биться об шипы. Я забывся. Я ж тиснув, ну это зараз буде шмат. Ага. Давайте подберем душ. Это, по-моему, увогуле без конца, так? Мы можем просто без конца душ отрымливать. Так, так и есть. А я могу тут не миллиметрик знайти... Ой. Знайшов свой миллиметрик, каратей. Может быть, там миллиметрик для пролета есть? То есть, типа, знайти такую прям микрокропку. Ой, блин. Не залажу. Ага, міліметрик якби ёсць. Тобто, ну, там можна доволі пригожа пролететь. Але далей придется все равно на своих двоих добираться. Я зараз навіть не зауважив, за що я зачепився. Мені здається, гэты міліметрик таго не варты. Якби можна, але, ну, нахрен не потрібно. Блин. Ладно. Ставим, полечимся. Дякую великий, статуя хоть мне компанию составляє, я хоть не один стою куплю. Ось эта статуя, гэта карацей насамрэч так само чел, які павінен быў бы тут прайсці, так ён здзяўбаўся і просто камяне ўжо. Ага. Слухайте, мне падаецца, там просто звычайным руком будзе прасцей. Ну так, звычайным руком просто прасцей. Альбо не. Last Train Home атрымлівае 500. Трэба падумаць яшчэ. Это ж полы. Не, ну типу, я разумею, што полы. Мне патрэбна адчуванне падтрымкі, што я тут не адзін. Як лох. Ай. Блин, я ж ударил 2 раза, не? Ау, зачепився. А мы так само отримуємо, дякую вам велике. Я думал, вы только там здекуетесь. Типа, ха, я ж натискал. Блин. Больше подтрымливающих смайликов в чат. Давайте. Оп. Чат, глядите. Оп, ни холера не отрымался. Бачите, это из-за того, что вы смайлики не покидали в чате. Ау. Может, горбатки почти заварить? Потому что мы тут надолго, чат.
шчыра, гэта прасцей, чым пачатак усё роўна. Пачатак даволі непрыемны, ён такі, блин. Тут неяк ты хутка паўтараеш, а там у пачатку нейкі проста непрыемныя склоны, гэта мне прям не падабалася. Хаця бы вось. Дзвішнікі. Круціцца штосьці. Што мы падтрымліваем? А што вы падтрымліваеце, чат? Трэба разабрацца. Ау. Трэба не спяшацца. Там прям трэба не спяшацца, асцярожна. Тую частку рабіць. Ау. Блин, да что? Я... Ладно, я не буду каментаваць. Не, я буду каментаваць. Я насамрэч, типу, націскаў управа, але як быццам бы я па інерцыі праляцеў наперад. Мне падаецца, я ж узяў устойлівае цела. Па ідэе, у мяне ад удараў полага рыцара не павінна адштурхоўваць. Можа быць, мне наадварот яно устойлівае цела перашкаджае зараз. Я просто не ўпэўнены, што яно ўплывае на удары цвіком уніз. У тебя есть эмотка огурка, виншую. Ау. Гэта чыста мой прышпіл. Я ў гульнях люблю менавіта сусветы і заўзею за іх, а не за гульцоў. Ну я зразумеў, то бок ты вось за гэтыя бензапілы, карацей, у сценах ты за іх заўзееш. Так, чат. Трэба разабрацца, што нам рабіць-то далей. Я магу тэхнічна на тую пілу, вось там наперадзе, проста падабраць на яе час. Блин, не атрымалася. Я не ўпэўнены, як яе прайсці, пілу ў канцы. Ау, зачапіўся. Дзякуй вялікі за падтрымачку. Так. Ну вось, там вось гэтая піла. Вось так. Ага. І тут мне перапынку не дадуць. Так. Дзве пілы з рознай хуткасцю. Магчыма, паміж імі ёсць міліметрык, чат. Так, паміж імі ёсць міліметрык. Ці на міліметрык. Блин. Пойду карбаты зараблю.
Я вярнуўся. У мяне з сабой гарбатка, я падрыхтаваны. Наконт музыкі, музыка кайфовая, конечно. То, што яна мне будзе сніцца, не ведаю. Так. Трэба зразумець, што мне рабіць-то. Потому што я не ведаю. Ай-яй-яй, я ўніз паехаў, я хацеў нос пачасаць. Так. Як мне так нос... О, ўсё. Справа ў тым, што я да эскейпа зараз не мог дацягнуцца, там лепей было бы запародзіць гэты момант і не цягнуцца да носу. Зараз. Зачесаўся. Незразумела, што мне рабіць з гэтымі. Я магу скакаць на пілах. Вось. Па-па-пам. Што чытак? Дзе чытак? Ніжняя піла занадта хуткая, мне падаецца. Што не робіць? Яна катаецца ўлева-ўправа толькі ў ніжнім кавалку, так? Я, можа быць, магу неяк пераскочыць на верхнюю пілу, альбо мне патрэбна трапіць далёка да таго, як ніжняя піла перашкаджае. Я не ведаю, што рабіць. Так. Зараз не ўдалы таймінг. Ау. Я не ведаю. Зараз самае складанае будзе ў том, што я не ведаю, што там рабіць. Ау. Ау. Нагадываю, на всякий выпадок нагадываю, што не так даўно разлітую гарбатку прыйшлося выціраць. Там гарбата была па-за межамі ўвогуле майго позірку. Да, гэта праблема. Таму што ў мяне па сутнасці, каб вы разумелі, у мяне напаў экран, ну, напаў майго твару, у мяне мікрафон. І там, напрыклад, геймпада я свайго зараз не бачу. Вось, такая праблема. Так. Зразумець зараз. Зразумець. Не ведаю. Я гляджу на гэта, я такі, я просто не разумею, што ад мяне жадае гульня. Трэба зразумець. Вось, а гарбатку я разліў там тады даволі шыкоўна. Літаральна поўны кубачак гарбаты быў. Ён увесь на падлозе апынуўся. На падлозе, на стале, увесь стол прыйшлося прыбіраць. Ну, карацей, такое. Непрыемна. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, наш зашапіўся. Ау. Вы гэтага не бачылі? Мне патрэбна нейкая пазітыўная музычка, мне падаецца, на... Ой. На гэты момант. Яна вельмі прыгожая, але яна настолькі трагічная, што ты такі, блін. Па такую музычку патрэбна паміраць у гульне. Ай. Гарбата ў сляпой зоне. Так, так, так. Трэба ухіляцца. Манёвр ухілення. Do a barrel roll. Боже, я, мне падаецца, занадта стары мемы кажу. Ау. Для тех, кто не ведает, ладно, давайте. Для тех, кто не ведает мем Do a barrel roll для вас специально. Берете зараз Do a barrel roll. Берете вось гэтую фразу и гуглите яе. Наводите у себе у пошуку гугле. Няма за что. Можете не дякаваць. Старые вам мемы, понимаете. А, блин, адзінае, што может быть, блин, на телефоне может не працуе. Ладно, неважно.
Вось так яны супадаюць. Я так разумею, што гульня жадае, каб я вось у гэты момант ага, вось што яна ад мяне ждала. Яна мне нават падказвала, што я павінен зрабіць. Я не ведаю, што я зараз зрабіў. Дарэчы, можа тут сакрэтачка якая? Альбо сакрэтачкі ўнутры гэтага шляху пакут гэтаму занадта ўжо. Оп. І гэта ў нас... А, дзверы вось тут адчыніліся, добра. Askew. Вось Askew не памятаю. Do Barrel Roll памятаю, Askew, можа, не настолькі актуальны для мяне быў. А, вось гэта. А, вы слухайце, я не ведаў. Толькі Do Barrel Roll быў гэта самае, гэта гульнявы мем. Ну, Do Barrel Roll гэта гульнявы мем, таму я дзялюся гульнявым мемам. Так. А што? Так, эта хрень носится. Я зразумеў. Што далей? Опс, зачепіўся. Ага. Зразумеў, падаецца, там таймінгі. Мяне ведуць па таймінгам. Мяне на працы сёння спрабавалі зарэкроліць, але Steams мне заспойлерыў, што будзе па спасылцы і ўратаваў мяне. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі Microsoft Teams, што прадказвае рэкрол. Ау. Зачапіўся. Ладно. Гэта я спадзяваўся, што гэтага не адбудзецца. Блин. Сколько поздно просто зрабіў. Мне падаецца, некаторыя сегменты прасцей, чым іншыя. Мне падаецца, гульня спецыяльна дае адпачыць. Крывавата скокнуў. Таму што гэта, па сутнасці, не складаны сегмент. Хаця, можа быць, зноў у канцы нейкая хрень будзе. Ау. Ладно, полечимся. Пераканала гульня. Рано. Альбо не рано. Мне цікаво, просто тут таймінг, ён разлічаны, як бы вось, я пачынаю ў правільны момант, потым я павінен дачакацца тут. Ага, ўсё правільна па таймінгу, потым яна павінна хутчэй усё наверх уехаць. Блін, я нешта неуважліва паглядзеў. Зразумеў, што мне патрэбна зрабіць будзе. Ну, я там яшчэ пакуль не дабраўся да гэтага, але там бачна, што патрэбна, што гульня чакае, што я зраблю. О, блин, не атрымалася. Там, па сутнасці, так, важна, калі зваліваюся са сцяны, рывок і потым скок. Там просто, атрымліваецца, мне патрэбна трапіць на іншы бок сцяны. Каля якой я знаходжу... Блин. Самае непрыемнае. Хацелася просто завісаць на сцяне. У нас ёсць, канешне, рывок, дзякуючы якому можна завіснуць як бы на сцяне. Але я не жадаю ім карыстацца для гэтага. Блин, упасть со сцяны, рывок і потым скок двойны. Не наадварот. Помылку раблю. Ай. Зачапіўся галавою сваёй рагатай.
Дарэчы, цікавая штука. Вось з гэтым можна праязджаць міма таких самых дыскаў з-за таго, што можам завісаць на сцяне. Так што там можна месцамі чакаць нават. Ага. Там варта было б пачакаць, дарэчы, каб зразумець, што рабіць. Або проста агледзецца, а то новае месца. О, мне патрэбна дачакацца яе. Я зразумеў. А! Крышечку не хапіла. Кароткія лапкі. Ау. Той момент, калі тое, што атрымлівалася 10 разоў з 10, зараз перастала атрымлівацца. Трэба... Гэта ўсё таму, што я не адпіў гарбаты, ведаеце? Вось за гэтага. Выключна за гэтага. Блін, крыва. Ту-ту-ту-ту. Ай. Шипы. Я просто проверяю, где шипов нема. Я на обмацак. Бачите, можемо чекати. О. Я ж кажу, я просто проверяю, де шипов нема. Зараз. Треба грабатки відпити просто ось і все. Блин. Я увесь этот час пробовался замацавацца на сцяне, не атрымалася. Да что такое? Чому я не могу доскочить нормально до той стены? Я литерально не разумею. Да гэта же атрымлівалася. О, боже. З кожным разом усё горш і горш атрымліваецца. Ага. Адзінае, што радуе, ведаеце, з гэтымі самымі з босамі есть такая хрень, што ты такі, мне патрэбны лепей білд. Мне патрэбна нейкая штука, якая, ну, палепшыць мае здольнасці, тады мне стане прасцей. У гэты момант шлях болю такі. Git good проста, і ўсё. Вось адзінае, што ты можаш зарабіць з гэтым. Ай-яй-яй. Лухтанейка там. Слухайте, а об гэтай шипы я біцца не магу. Не магу. Просто калі б я мог ресетить сябе аб шипы, было б прасцей. Ай-яй-яй-яй-яй. Слухаць шлях пакут 30 гадзін. YouTube версія Extended.
Оу. Вось зараз бэбі-джамп адбыўся. Вось зараз вы яго бачылі. То бок я, калі крылы раскрыліся прямо каля сцяны, гэта па сутнасці я націснуў двойны скок нейкім чынам каля самага краю. І ўжо ў палёце я разумею, што ў мяне няма двойнога скоку майго. Дарэчы, тут прасцей. Ну, то бок тут я бачу, тут я бачу, калі я двойны скок свой выкарыстаў. Гэта просто вельмі здзіўляе, калі ты просто не ведаеш пра тое, што ён ужо скарыстаны. І для цябе гэта вялікі сюрпрыз. Не ведаю, што я зараз зрабіў і навошта. Яшчэ гарбаткі. Смачна. Вось зараз я не зразумеў, чаму я не зачапіўся там. Вось зараз чапляецца нормально. Ай-яй-яй-яй-яй. Рывок адбыўся. Занадта мала, ну, я неяк хутка націскаў, але там тут просто падаецца, як гэта атрымалася. Я нейкім чынам, карацей, зарадзіў усё ж такі рывок і рвануў просто з размаху сцяну насупраць. Можа, недастаткова курок адпускаў, нешта такое. Вось зараз не атрымалася чамусьці, увогуле. Рывок не спрацаваў на сцяне. Ай. Можа, мне нешта там нейкі цуд патрэбна зрабіць. Просто я не магу на той сцяне надоўга затрымлівацца. Ну, там складана і затрымацца. Я крыштальны рывок это фейлю значна часцей, чым хацелася. А я яго ожидаю толькі выкарыстаць толькі для таго, каб таймінг атрымаць сабе добра. Вось, я зноў паспрабаваў рывок зрабіць, ён не атрымаўся. Блин. Реально, я кожны раз там зваліваюся зараз з-за таго, што я чакаю свайго крыштальнага рывка, таму што я лічу, што гэта адзіны правільны спосаб, як гэта рабіць. Блин. Окей. Это помылка была. Я сколько там скоростал, коли не повинен был коростать. Зараз рывок просто не у той бок зробив. Ау. Переехала меня. Ай. Вітаю, Міга по-зерськи. Ти прийшов на саме цікаве. На шлях болю. Мне цікаво було б, може бути, гэты нейкі лічыльнік смярцей, які аўтаматычны, просто на шляху болю. Ну, не, гэта ж не прям смерці, правильно, гэта ж типу, колькі разоў я просто зачапіўся. Нейкі лічыльник хотелось на вось такую штуку зрабіць спецыяльна бы. Потому что тут прям адзінае, што адбываецца, гэта адна і тая штука шмат разоў запар. Ай-яй-яй, а чаму не атрымалася? Не ведаю. У мяне зноўку узнікае пытанне, што за гарбатку п'е стрімера? Чаму ён такі спакойны? Гэта ненармальна. Гэта справа не ў гарбатцы, я скажу. Справа не ў гарбатцы. Гарбатка у меня зараз чорная, у меня там нічога такога надзвычайнага, але ў мяне можа гарбат 5-6 стаіць розных типаў, можа больш нават. Мне просто каву нельга. У меня ціск падвышаецца вельмі моцна. Я тады нервозным становлюся.
Я не разумею, што я павінен рабіць там. Мне падаецца, я зараз пакутую канкрэтна ў адным месцы выключна з-за таго, што я неправільна раблю. Таму што мне не атрымліваецца рабіць тое, што выглядала як правільны варыянт. Мне адзін раз атрымалася, я палічу, што гэта правільны варыянт. Можа быць, ёсць больш просты. Просто двойны скок там не працуе. Можа быць, мне пілу лепей тую пралятаючую міма неяк адбіцца і тады паўтарыць скок. Потому что мне по сутнасці не хапае просто альбо двойнога скоку, альбо рыўка. Это я паспяшаўся. І гэта мы яшчэ лёгкі кавалак праходзім па словах Алега. Ну, гэта проста. Ну, тыпу, ён просты, я просто не разумею, што я павінен зрабіць. Ён тэхнічна прасцей, чым папярэдні. Папярэдні кавалак тэхнічна было складаней зрабіць. На гэтым я адпачываю. У яго відавочныя таймінгі я разумеў, што рабіць, акрамя аднаго моманту. Як толькі я зразумею, што я павінен там рабіць, то ўсё мы прайшлі яго. І мы будзем праходзіць яго рэгулярна. Я просто не разумею, што рабіць. Мне падаецца, неправільна яго раблю. Ау. Я, дарэчы, думаў, што шлях пакут будзе, гэта будзе вельмі доўгая паласа паркура, а увогуле без спынення. І ў гэтым яго пакута. Ось зноў мы ўніз упалі, просто таму, што я не разумею. Ось оно зараз уніз уехала. І я бэйбі-джамп зарабіў гэтым самым двойным скокам, і за гэтага я не зачапіўся за сцяну. Ау. Выкарыстанне заклёнаў у паветры на некаторы час фіксуе цябе на месцы. Я не думаю, што гэта для гэтага сегмента не абавязкова, таму што, ну, канкрэтна ў тым моманце, канкрэтна ў тым моманце, у якім мне праблема. А рэсеціць ён мне скокі? Не, ён не рэсеціць. Калі бы заклён рэсеціў бы мне скок альбо рывок, то тады гэта было бы тое, што прям неабходна. А может дачакацца іншага таймінга? Калі яна ўніз наадварот спускаецца? Опс, не тое. Там тады вельмі перашкаджае піла, якая мы пралятаем. Але за падказку з заклёнамі дзякуй. Мне не прыходзіла гэта ў галаву. Просто не думаю, што гэта канкрэтна ў гэтым паркуры. І гэта можна тэарэтычна, калі прызвычаецца, то можна выкарыстоўваць на выпадак тыпу emergency. Не паспеў. Там не патрэбна было так. Я зараз просто эксперыментую яшчэ. То бок я, калі раблю забег, я спрабую просто добірацца да таго моманту неяк па-іншаму. Ну, тыпу, трохі менш, трохі спяшаюся. На Project Zomboid 10 000 атроец. Дзякуй вялікі. Мне падаецца, зноў можна другі скок зрабіць. Паспрабую яшчэ раз. Там карацей сцяна такая, вось я зараз не ведаю, як патлумачыць, на чым бы намаляваць. Блин, я давно жадаю, ведаеце, я часто тлумачу нешта на стрымах, я вельмі жадаю сабе ўсталяваць на OBS хрень, якая дазваляе оверлеем потым маляваць на экране. Вось, таму што я час часу жадаю намаляваць і нешта патлумачыць. Дык вось, карацей, там ёсць сценка такая справа, так, і яна вісіць у паветры. Я магу да яе даскочыць і прычапіцца. Потым я падаю ўніз, і што я спрабую зрабіць зараз, гэта калі я скатываюся паю ўніз, зрабіць рывок і скок потым, каб залезці на іншы бок яе. Гэта не атрымліваецца заўсёды, таму што то рывок я раблю не адразу, як толькі я па сцяной аказваюся, альбо я раблю бэйбі-джамп сваім скокам, таму што, ну, зноў жа я спяшаюся. Вось, гэта асноўныя прычыны, чаму мне не атрымліваецца. То бок выключна тэхнічнае выкананне, але яно неяк адчуваецца складана. Вось гэта. І мне, я рывок зараз зрабіў не ў той бок, таму што рывок, калі робіш, яго патрэбна накіраваць управа, але калі я занадта ўправа націсну, то бок не проста завалюся ціханька. Калі я занадта ўправа яго зраблю, то я улячу ў шыпы. Мне нельга ўлетаць у шыпы далёка. Таму і ўправа заціскаць мне таксама нельга.
О, блін, помилка. Можна другий скок зробити, поспробую ще раз, який душою б'є. Скок, який... Давай, зараз. Двойний скок. Так. Двойний скок, стрел. Не могу другий раз скокнуть. Калі б так, то шлях був би без стіни і підлоги увогуле. Ну, до речі, так. Я думаю, що розпрацовщики би зрозуміли, що це можна занадто просто пройти. Мені просто відчування, що конкретно той момент я виконую неправильно. Ай, зачепився. Тому що мені, у порівнянні з останнім, він відчувається ну, абсурдно незручним. Останнє все просто. Тобто, ну, там моє чекання, терпливості десь не хапає, але не з'являється технічно ніякою складаною штукою. Зараз упав просто тому, що занадто довго чекав. Там, може бути, і не варто чекати. Я ще таймінг мені тікають. Типу, GTA піла, коли припливає. Це питання. Так. Навошта я так спішаюся? Зараз я виключно помираю за нетерпеливості своєї. Тому що мене трошки задьобує чекати. Треба гарбатки попити. У мене захований запис стрима, де австралійська ютуберка тлумачить з допомогою того оверлею. Часу... Ось я опошню фразу не зрозумів. Часу YouTube говно для стримерів. Я не розумію. Ось эту фразу просто... То, что он для стримеров не вельми, я подтверждаю. Twitch пропонує значно лепей, конкретно для стримера, и он значно зручнее, чем, ну, я не ведаю, мне подается любая платформа. Ось зараз, чому я не зачепився? Ви бачили гэта? Я прям была анімація. Я зараз просто спробую праз двойний скок зробити, замість того, каб ривок там утикати. Поздно. Блін, ну зараз Baby Jump отримався, бачили? Ну, Baby Jump вельми проблемная штука, я скажу. Тому що, по сутності, я би не дозволяв... Ну, ён як би моя вина, але яна настільки не така прям помилкова. Ось зараз знову Baby Jump отримався. Это просто настолько натуральная, як бы, хрень. Занадто поздно и упал на шипы. Помилка друку. Так, я просто не зрозумів, ну, фразу, слово часу. Ось гэта... У меня просто дискас не сполучается. Таму, альбо таму YouTube говно для стримераў, але я не разумею, як звязана фраза з тым тлумачэннем таму, ну, типу, я не бачу, як гэта тэзіса, які звязаны з тлумачэннем. Ось. Просто оверлей гэта выключна OBS-овскі. То бок, ну, типу, я сам сабе тут малюю. Ай, это я дрэнна зрабіў. Па сутнасці, як быццам бы альбо прыпыняе гульню, альбо прям паверх усяго малюе, то бок дазваляе мне вам больше інфармацыі нейкай прадставіць. Мне просто хацелася б такое рабіць, рэальна прямо вось на экране як ёсць. Вось чаму. Там двойным скоком, вы бачылі, я зачапіўся за сцяну. Я нават атрымаў сабе двойны скок. Таму мне не атрымалася пераляцець далей, я не разумею. Просто рывок там незручная хрень. Я уже спрабаваў колькі разоў рывок там карыстаць. Ім просто незручна карыстацца. Вітаю, Potato.
Ты можешь отбиваться от пил, находясь рядом с ними, не у их оси. Правда. Не вельмі разумею, як гэта мне дапаможа канкрэтна ў гэтым выпадку. Потому что там, калі я могу адбіцца, той момант, калі гэта важна, я і так, ну, піла не ў тым месцы знаходзіцца. Ай, это я пожадничал. Я спяшаюся. Ну, я просто мне трошки задёбывае колупать одно и то ж. И я ожидаю як мага хутчэй заспідраніць як бы момант. Потому что там можно проскокваць. Просто для гэтага патрэбна зразумець, які таймінг, але ён не варты. Спакойнае праходжанне значна больш стабільнае атрымліваецца. Ау, чат, я зайшоў вышэй нарэшце. Я нават утрымаўся і прапусціў пілу. Я просто зачапіўся за гэта самае, за шипы там зверху. Ай-яй-яй. Опс, это было неприемно. Что такое? Что мне с таймингом не так? Зразумьте. Да. Зразумел. Карацей, там можна двойным скокам, але просто трэба яго філігранна зрабіць, і яго зрабіць прасцей. Гэта зараз супер дзіўна было. Яго прасцей зрабіць, чым рывок і скок. Просто ён усё роўна філігранны, ён складаны. Я просто не быў упэўнены, што я магу... Да што такое? Это шипы. За што вы мяне так? Вось гэтыя шипы на краях, яны нейкія непрыемныя, не падабаюцца. Не падабаюцца, прям не падабаюцца чат. Я зараз, дарэчы, разумею, чаму гэта самае, тут няма як у Silksong вось гэта зачапленне за край, таму што калі б яно тут было, то яно бы сапсавала шмат крові. А зараз я ударыў. Нават гук быў, просто ўжо залічыла позна занадта. Не трэба так рабіць. Там кароль алеем памазаў. Я ўпэўнены, што ён так рабіў. Мне, гледзячы на гэта, я ўпэўнены, што каролю ніхрен чаго было рабіць. Навошта я так раблю? Навошта? Навошта? Я реально спяшаюся, тому што мне трошки здзяўбала рабіць гэты момант. Ну, я просто паўтараю вось да той сценкі, я дабіраюся кожны раз ўсё, ну, доўга, і мне не хочацца гэта рабіць спакойна. Я жадаю дабрацца як мага хутчэй. І за гэтага я дабіраюся яшчэ даўжэй. Просто павольны спосаб 8. 8 таймінг, які бяспечны. Так, зразумець, што далей. Віншую. До наступнай платформы дабраліся. За ўвесь гэты час. Я спадзяюся, зараз гуля не скажа такая: не, насамрэч гэта не перапынак. Опанькі. Нечакана. Дакладна не будзе нейкія сакрэтачкі, не? Я просто спадзяваўся на засцяну зачапіцца, каб палёт зрабіць. Там унізе нешта ёсць.
Мені навіть цікаво перевірити. Тільки я сподіваюся, гэта не... Ага. Я сподіваюся, гэта назад не верне. Просто хотелось бы униз там проскочить. Блин. Это пила унизе мне текает, что за она? Что там унизе отбывается? Это не шлях назад? Просто я упевнений, что... А, не, это шлях... Все нормально. Туди не треба падать, чат. А то мы вернемся назад. А что такое? Чему не отрубливается? Ну... Просто есть вероятность бэйби-джампа, вельмі высокая, вось калі спыняешься. Вось, я поздно націснуў, але калі там вельмі доўгая затрымка, то бок я прям пакуль лячу, пакуль ён полностью анімацыю спыніць, потом ён пачынае падаць, толькі тады я могу падскочыць. Мне бы хацелася адштурхоўвацца ад сцяны неяк. Не калухта. Магу неяк вышэй сябе на міліметр запусціць. Вось так, напрыклад. Просто крыху. Вось, так прасцей. Ай-яй-яй, а зараз-то что за херня была? Так. Тут рабі заклён. Патлумачце, якім чынам мне заклён дапаможа. Тыпу, мне анімацыя стрэла дапаможа перайсці гэта самае рывок. Не, я не разумею. А, вось таким чынам, тыпу. Цікавы способ, потому что анимация дивная просто. Упс. Дивно. Ай-яй-яй. Не треба там нічого видаляти. Що там, почалося вже. Упс. Ну, гэта, да рэчы, спрашчае вельмі жыццё. Ну, тыпу, вось гэта выкарыстанне заклёну для завісання. Але не заўсёды. Просто яна дзіўная нейкая. Тыпу, я прерываю анімацыю спынення ў паветры заклёнам, каб потым мне вышэй было скакаць. Упс. Давайте полечимся. Зараз дивная хрень. Ладно. Ну и ладно. Повешу там. Давай, лети.
А як тут? Там я не вельмі разумею апошнюю частку, на якой я пакуль спыняюся. А, не атрымалася. Я не разумею яе. Што я там павінен рабіць? Ай-яй-яй. Не даскочу. Бэйбі-джамп зрабіў. Бэйбі-джамп, калі хто не ведае, гэта кароткі скок, па сутнасці. То бок, вы нават у палову анімацыі з-за таго, што у большасці платформераў зараз ёсць такая штука, што чым даўжэй вы націскаеце на кнопку скока, тым далей вы ляціце. То бок, па сутнасці, мае сэнс націснуць кнопку скока і трымаць яе заціснутай. Блін, зараз не ведаю, што адбылося. То бок, напрыклад, ёсць ось такі скок, а ёсць ось такі скок. Адчуваеце розніцу, так? Тут нават мне столь не дапамагла. Вось он. Оп. І вось такі скок. Гэта выключна залежыць ад таго, як доўга я націскаю. Я магу пасярэдні скок зрабіць. Вось, ну, то бок я магу кантраляваць гэты скок проста сваімі дзеяннямі. Гэта бэйбі-джамп. Тыпу. Гэта я хутка націскаю. Там нават бачна, што мне раскрываюцца гэта самае крылы на двайны скок. Гэта бэйбі-джамп. Час ад часу бывае, што ты ляснеш і не даціснеш кнопку. І з-за гэтага вы не атрымліваеце поўны скок, але скокаў у мяне абмежаваная колькасць. Гэта б не было б важна, калі бы... Так. Гэта не было б важна, калі б у мяне была не абмежаваная колькасць скокаў, але іх абмежавана, і гэта вельмі важны рэсурс. То бок, неправільна зроблены скок, бэйбі-джамп, нешта луханенька атрымліваецца. Гэта азначае, што у мяне мінус адзін скок, за якім пасля якога я не магу нічога рабіць. Што праблема? Мне патрэбна было рухацца налева і падаць улева, вось у чым сэнс. Да новай платформы дабраліся. Віншую. Музычка стала мацней. Я не ведаю, наколькі ён доўгі гэты... Ага. Цікава. Падумаць мне не дадуць зараз. Ага, зразумеў, як гэта працуе. Там сценачка была, за яе патрэбна зачапіцца. Зараз будзем вывучаць, таму што ў мяне мінімальная колькасць часу. Блін. Там не будзе магчымасці паразважаць. Я зарезаў мод-версію чата, і там стала больш функцый, але цяпер яна ў мяне проста вылятае. Цудоўна. Цудоўна працуе Twitch. І гэта я кажу, тыпу, Twitch яшчэ зручная хрень. У Ютуба, па сутнасці, як у стрымера, у вас няма амаль нічога. Ну, тыпу, вы просто транслюеце, вось і ўсё. То бок, тое ж галасаванне, якое у нас ёсць, яно нават не адсутнічае там проста. Да, ё-моё. Опс. Так, там далей. Трэба зразумець яшчэ, што рабіць. Так, это фейл быў, не той таймінг. Ау. Блин. Там настолькі мало месца, што можна нават не замарочвацца з крыштальным раўком. Лепей просто скакаць. Блин, і ў мяне здольнасці перазарадзілі. Неяк дзіўна яны час ад часу. Карацей, што я заўважыў, у Hollow Knight ёсць такая хрень, што калі вы дакранаецеся да сцяны, у вас ёсць паўсекунды, калі вы яшчэ як бы толькі дакрануліся да сцяны, але не трымаецеся за яе. Вось гэта вось тып штука. Оп. Оп, толькі дакрануліся, але яшчэ не трымаецеся, там толькі пачынаецца анімацыя.
І калі вы так дакрануліся да сцяны, то бок лапкай зачапіліся, то вы, па сутнасці, ужо зрэсецілі сабе здольнасці, але за сцяну вы яшчэ не трымаліся, таму адштурхнуцца ад яе вы не можаце. І адсюль вылятаюць розныя дзіўныя бэйбі-джампы, дарэчы. То бок вы можаце атрымаць сабе бэйбі-джамп, які насамрэч не бэйбі-джамп, просто вы не адштурхоўваліся ад сцяны, вы просто рэсетнулі сабе здольнасці. Гэта адбываецца ў розныя моманты часу. Гэта на тое, наколькі я разумею зараз гульню, але магу памыляцца. Ага, там было. Так. Далей піла, об якую я магу апіпірацца, але яна мяне будзе закідваць наверх. Трэба зразумець, што з ёй рабіць. Бо што не зразумела, што там далей за ёю. Блин. Ага. Я могу чакаць на шипах і глядзець, што адбываецца. Просто што шипамі трэба быць асцярожным. О, не дотягнулся. Давайте душ наберемся. Блин. Можна з криштального рывка пачаць? Сапраўды. Сапраўды можна. Это скіпне гэтую частку. Я нават ведаю, што я магу яшчэ зрабіць. Вось такое. Амаль. Там крыху на міліметр вышэй і будзе смакоце. А, мне тады перашкаджаюць гэтыя штукі, так? Альбо ёсць міліметрык. Ёсць міліметрык, чат. Блин. Міліметрык. Кляты. Оп. Я бы лепей пачынаў, як сам пачынаю, таму што гэта трэніроўка таго, што будзе далей. Ну, па сутнасці гэта разагрэў, так што я лепей буду яго рабіць. Калі я яго дрэнна раблю, далей я дакладна рады не дам. Але дзякую за падказку. Зараз бэйбі-джамп быў. А што? А зараз? Я зараз націснуў один раз. А, можа быць, з-за таго, што я зваліўся. Я зразумеў. Так. Гэта, падаецца, тая самая платформа? Так, гэта платформа, якая візуальна даўжэй... Ну, чаму тут? Карацей, вы упадзеце, калі ваша першая нага апынецца за межамі гэтай платформы. А не, вы паглядзіце. А зараз ты трымаешся? Hollow Knight. Якога хрена? Ладно, ён не Hollow Knight у нас, просто рыцар. Хаця з іншага боку, мы ж такія ж полыя. Мы ж такі ж полы рыцар, як і полы рыцар. Дарэчы, ну, калі думаць пра... Блин. Калі думаць пра лор, мы ж тэхнічна такі ж полы рыцар, там без розніцы хто. Усе, хто былі створаны, яны маюць адну мэту. Непрыемна. Можа там знізу лепей праскокваць? О, не дакрануўся. А калі дакладна... Нет, не дакрануўся конкретно. Што я раблю? Да што ты за халера, а?
Можна дайся ў крэдыт? Не, гэта так не працуе. Не, это трэба накапіць іх. А то мне гэта банкаўскую сістэму тут яшчэ пісаць. Чат. Ай. Трэба зразумець, што далей рабіць. Ну, типу, ну той штуцы. Да ё-моё. Да. Чаму? Можа, уже стаміўся, насамрэч, усё. У гэтым праблема. Колькі мы гадзінку уже каўпаем яго? Гэта ж шлях пакут. Шлях болю. Я не ведаю, што з таймінгам. Таймінг, насамрэч, каб вы разумелі, яно высоўваецца, вось, высоўваецца, зараз мне патрэбна скакаць. Вось за гэты таймінг. Я ведаю гэты таймінг, але я раблю не так, каб было зручна мне. Ага. Зразумеў. Усё. Сканвертаваць рудзінкі ў дайсы. Ну, каб Twitch такое дазваляў, і каб мне не патрэбна было за гэтым самастойна сачыць, можна было бы і падумаць. Ау. Яшчэ інвеставаць і інвеставаць. А колькі у вас на Empire Total War? Зараз просто, каб вы разумелі, вы трапілі трохі на момант, калі, блин, ёсць такая штука, я її называю бурбалкай. Калі шмат гулень падымаюцца і аддзяляюцца звычайна там топ-3, напрыклад, топ-4, яны вырастаюць і лезуць уверх. Просто яны звычайна настолькі, з таго, што яны канкурыруюць паміж сабой, і гэта некалькі прасунутых пазіцый, ўжо 29500. Ну, 29500 гэта чмурэнна. Вось. Просто... Оу, так, непрыемна. Там просто таймінга не ўдала. Гэта самае, 29500 гэта па сутнасці была бы пераможца месяц назад. Ну, тыпу, гэта кошты пераможцаў месяц-паўтары, можна назад. Просто зараз падымаецца бурбалка, яна падымаецца ўверх, і гульні з яе пакрыху, ну, як бы выключаюцца, так? І у пэўны момант кошт усіх пераможцаў зноў упадзе, калі вось гэтыя топавыя уляцяць наверх. Яны як бурбалка падымаюцца над рэштай гулень. Такое вось назіранне. Блин, як жа раздражняе, каб бы столь была трошкі ніжэй, а? Наадварот, вышэй. Не хапала мне яшчэ, каб яна ніжэй была. Ай. 50 плюс К, таму што Нокс перамагае, а потым зноў у спісе. Так, ну, яна перамагла, і пункты з яе не зняліся. То бок, наяўнасць гэтага самага рулеткі, яна прям вельмі змяняе механіку. Блин. Хто глядзіць, той і гульні заказвае. Ну і ці пячэнькі закідвае на кофе. Ну так, дарэчы. З падпіскай вы таксама атрымліваеце больш пунктаў. Блин. Прапануеш іх перачакаць. Па сутнасці так, то бок тая бурбалка, што у нас зараз топ? Топ у нас Space Rangers 57 тысяч, Nox 52 тысячи, Divinity Original Sin 2. Па сутнасці, калі, дарэчы, тое, што я казаў, вельмі добра тады, калі перамагае у рулетцы насамрэч гульня з высокай колькасцю пунктаў. Хоць яна і мае больш высокую верагоднасць, чым іншыя, але гэта таксама зніжае кошт як бы усіх ва ўсёй сістэме. Вось. Прыходзьце праз месяц. Я думаю, яшчэ, калі быў бы час, я просто думаю, глядзіце, у нас якая штука? У нас ёсць менш за месяц да выхада Стыкса. Мы будем дакладна гуляць у Стыкса на рэлізе, і вось як толькі ён выйдзе. Плюс мне яшчэ там больш ранні доступ будзе за падзаказ. Там серада выпадае якраз на ранні доступ. Можа быць, адзін стрым паспеем. Вось, перад рэлізам, а потым там наступны тыдзень. Вось, але калі будзе час, у мяне закрыць Hollow Knight, закрыць Mio, таму што потым часу проста не будзе. І потым у нас будзе Стыкс.
калі паміж гэтым усім знойдзецца яшчэ тыдзень, мы зробім тыдзень па рулетцы, мы час у часу ладзім такое. Кожны дзень мы гуляем у тое, што выпадае на рулетцы, і ў пятніцу мы гуляем у тое, што на першым месцы. Гэта вельмі зніжае колькасць пунктаў ва ўсім галасаванні. Можна па дамоўленасці адно з адным дайсы. Вось, дарэчы, паміж сабой вы можете дамаўляцца, тыпу, я патрачу дайсы на нейкую ўзнагароду ў галасаванні ў іншым, каб ты атрымаў тут што-небудзь. Гэта калі ласка. Гэта я падтрымліваю. Просто я не жадаю займацца яшчэ і банкаўскім улікам у сваім галасаванні. Так. Дзе-то Максіма Аліяк. Не, глядзі, калі ў стрымера ёсць ужо нейкае галасаванне, напрыклад, у Лепуса таго ж ёсць, у Рудзі ёсць, а ў цябе шмат пунктаў у Рудзі, вы можете абмяняцца паміж сабою. То бок ты аддаеш свае пункты Рудзі на рудзінкі на мае пункты, напрыклад. То бок, ну, у сэнсе таго, што тыпу, ты кажаш іншаму чалавеку, я патрачу 10 000 рудзінак, і ты за гэта патраціш для мяне на маю штуку 10 000 дайсаў тут, напрыклад, такое. Гэта выключна на дамоўленасці паміж вамі адбываецца. Гэтай ніякай забароны на гэта няма. Цудоўна, у нас кам'юніці тады яшчэ і разам працуе. Кайфова. Блін, складаны момант, ўсё ж такі. Гэтая лінія прям складаная будзе. Папярэднія былі простенькія, гэта адчуваецца, што складаныя з-за вось гэтых таймінгаў. Ай, удар управа зрабіў заместа ўніз. У Лепуса мне таксама трэба Total War пушыць. Ну. Ау. Вітаем, Ігорі, вітанечкі. Самавара на улік ее, хай ён займаецца. Дык самавара зараз у чаце няма. Рен будзе гэтаму займацца. Ау, зачапіўся. Это уже нейкая контрабанда? Да и не, нормально, это адекватно. Ау. Это что за Flapping Birds? Это шлях болю. По музычцы можна зразумець. Так, зразумеў. Так, балу заўсёды не хапае, як толькі з'яўляецца, ты адразу ўжываеш. Ну таму што гэта самае, хтосьці робіць, тыпу, на той, каб карыстаць балы. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А я добра дабраўся-то. Ай-яй-яй, сорвалося там, сорваўся са сцяны і паляцела ўсё. Падурэлі за гэтым балам з ім. Не, ну у кагосьці ж тыпу ёсць, у кагосьці ж няма нічога з пунктамі, нічога не робяць. Блин, я забываюся про гэтую столі. Я за столь чапляюся, я канцэнтруюся на тым, што знізу адбываецца. Клятая столь. Ненавиджу. На конце меня чакае польская ВНЖ. Блин, что ж вы ранее не казали-то? Усё, мотивация 200%. Зараз мы ўсё зробім. Що ж вы раней-то не казалі, што ВНЖ польская раздаюць за тое, што ты ў Hollow Knight шлях пакут пройдзеш. Ай.
А у магільчика можна бал на огурок обміняти. Ну, файно. Так. 60 тисяч у магільщика міняю на інвестицію у Total War Empire. Ап. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Там, конечно, можна крыштальным руком рабіць. Але насамрэч гэта вельмі гэты рытм лепей падыходзіць, я неяк больше потоку ходжу. Я таму тут раблю зараз гэта. А, мне патрэбна дачакацца, там таймінг патрэбны. Зразумеў. На кіп-драйве направляецца 2500, дзякуй вялікі. Так, я вось колькі часу Шыгатарі з кіп-драйвем прасоўваю, а яны ўсё на рулетцы ніяк не могуць перамагчы. Ну, такое бывае. Ну, тут такая справа, што чым больш людзей прыходзіць на стрымы, тым больш пунктаў у сістэме. І гэта як бы чаканая частка таго, як гэта будзе працаваць. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вось. Чым больш пунктаў у сістэме, тым складаней будзе перамагаць у адзінку. Ой-ой-ой, усё, не пролецеў. Тым прасцей будзе перамагаць, ну, аб'ядноўваючыся на тыя ж гульні, якія ёсць у спісе. То бок, гэта становіцца больш карысным прасоўваць тое, што вам падабаецца ў спісе. У адзінку вы ўсё яшчэ зможаце прасунуць, проста гэта будзе займаць усё больш і больш часу. Вось такая штука. Вось. Канешне, ёсць заўсёды лайфхак, перамагаюць яшчэ тых, у каго шмат грошай, яны могуць шмат грошай закінуць на кофе, але я вельмі ўдзячны, калі вы так робіце, таму што гэта па сутнасці купае гэтай гульні, якія набываю на тыя ж пятнічныя стрымы, на, ну, увогуле на галасаванне. Таму што яна дапамагае, ну, у мінус я ўсё яшчэ іду, але хаця бы кампенсую, хаця бы часткова, гэта файна. Таму, калі вы шэйх, дзякую вам вялікі. Вы дапамагаеце справе. Рэгана выдаляю ўсіх са стрыма, каб знізіць агульную колькасць дайсаў. Усіх перабаніць. Карацей. Ай-яй-яй. Яно быццам бы рэсетнула, але не рэсетнула насамрэч. Я толькі зачапіўся галавою са стану і ўсё. Зараз быў бэйбі джамп. Так. Што я зрабіў не так зараз? Я рэальна час часу з гэтымі платформамі. Ну, зараз я ведаю, што зрабіў не так. Можна столь, калі ласка, трохі вышэй. Што у вас такое тут? Не палац, а абы што. Трэба гарбаткі проста папіць. Ау, як я таймінг не разлічыў. Там сумарна на Шыгатарі з кіп-драйвем 60 тысяч. Ну, тут таксама яшчэ пашанцуе, не пашанцуе, і мы даволі даўно не рабілі тыдня па галасаванню. Просто таму што не было куды нармальна ўпіхнуць.
Ау, крыху там не дацягнуўся. Мне падаецца, апошні дыск даволі блізка да таго самага, да столі. Там лёгка зачэпіцца за столь. Я прям вельмі асцярожна спрабую скакаць. Я ўпэўнены, што там валер'яна з гарбаткай. Не. Звычайная чорная гарбата. Упс. Так, ВНЖ польская. Блин. Як толькі я гэта сказаў, я бы біжам зрабіў. Можа праз верх там лепей скакаць, а не ўпэўнены. Пара кропель чорнай гарбаты для колеру. Ну, а там насамрэч поўны кубак валер'яны. Як вы думаеце, чаму у мяне каты круцяцца пастаянна вакол мяне? Гэта вось з-за гэтага. Здалась цябе вось гэтая Польша, зробя зарплата больш. Ага. Я бачыў там гэтыя статыстыку Белстата. Ніколі не разумеў яе. Тыпу... Нейкая хрень абсалютна незразумелая. Ау. Ау. Удар просто не туды. Зараз вельмі дзіўная хрень адбылася. Я там зачапіўся за сцяну і... Я кажу, нейк са сцяной час ад часу атрымліваецца нейкая дзіўная хрень. Ну вось гэта была моя памылка. Да ё-моё. Где-то моё польское ВНЖ. Давайте. Да, а чему не атрымліваецца? Раней же атрымлівалася. Можа праз верх усё ж такі. Вось праз верх праблема вось в гэтым. Я пра столь забываюся. Я ўзгадаў, чаму я праз верх вырашыў не рабіць. Е-моё, занадта хутка. Вось зараз. Я тыпу адштурхнуўся ад сцяны, але не адштурхнуўся ні халера. Вось зараз тое ж самае хрень нейкая. Я быццам бы атрымліваю рэсет ад сцяны, але ад яе не адштурхоўваюся, не ведаю чаму. Тыпу я паспяваю, можа, з'ехаць уніз занадта хутка. Не разумею. Так. Ай-яй-яй-яй-яй, кожны раз. Калі дабіраюся, то ўжо там памылка. Так. Блин, ну мне падаецца, патрэбна там дадатковы яшчэ удар зрабіць, дачакацца, калі яна пад'едзе бліжэй. Таму што там нешта ў мяне з таймінгам проста не ўдала. Занадта высока скокнуў.
кібершчучыншчыну вы там будуеце ўжо. Няблага, няблага, будзем Беларусь падымаць. То штосьці не падымаецца ніяк. Не, ну ладно, шо вы Белстат не бачылі? Зарплаты ж выраслі. Кажуць, увогуле смакоце там мёд. Всё вось гэта. Жизнь толькі пачалася. Блин. Не удало. Так. Зараз ад моманту, калі ты нечым вельмі заняты, а катам-то патрабуецца твая ўвага, вось зараз жа яно не заспакоючае, яно бесячае. Ну, тут таксама цярплівасць патрэбна. Гэта нормально. Вы ж ведаеце, што дзесьці з 15-го года айцішнікаў намагаліся ў гарадкі засоўваць. Так. Куды толькі айцішнікаў не спрабавалі запихнуць у Беларусі. А патрэбна было нічога проста з імі не рабіць. Больш карысці. Ау. Я пачытала Белстат, але мегабайты не гумовыя эканомім. Ну так, я, дарэчы, калі мне ўпершыню там, ну, у чаце хтось сказаў, я не зразумеў тады пра што, а потым я навіны проста рэдка чытаю. Ну, апошнім часам проста не да навін, і я іх проста не чытаю. І толькі потым даведаўся. Блин, і шипамі таксама там патрэбна таймінг шукаць. Так, Беларусь квітнее скарачэнняў. Ну, мне падаецца, я не ведаю. Я ўжо ні ў чым не ўпэўнены. Выбачу, РБ Гейминг, не буду гэты каментар зачытваць, бо ў мяне запісы стрымоў застаюцца. Яшчэ на ютубе, на потым застанецца. Дарэчы, я агулам, давайте просто трохі ваш размову пераведу трошкі в іншае русло, але просто падкрэслю, што для чаго робіцца канал, так, і як гэта у нас усё працуе, так. Я у першую чаргу жадаў рабіць свой твіч-канал для беларусаў у Беларусі, так? Што, у прынцыпе, дарэчы, працуе. Я просто, што я бы хацеў, каб мой канал, ну, мяне можна было паглядзець бяспечна любому чалавеку. Каб хоць дзе паглядзець. Гэта вельмі хацелася б. Таму, калі ласка, гэта самае чат. Сачыце, карацей. Вы ведаеце, пра што я. Таму гучна, кажа, засуджаю. Ну, блин, ты чё-то посрать. Ось. Блин, я ще й матюкацца пачаў. О, давялі мяне ўжо, ўсё, я матюкацца пачаў. Блин. Шлях болю. Ну, не говори. Ау. Так. Ай-яй-яй. Это вельмі не удало зараз было. Яны просто зніклі не своечасова. Я не упэўнены, што я зрабіў нейкую там прям памылку. Блин. Ай-яй, не зачепился.
Магчыма, гадзіну слухаць 2 ноты таксама псіхалагічная атака. Не, ну тэма яна не развіваецца проста. Вось гэта якая на фоне, яна проста застаецца на адной танальнасці, яна стала толькі гласней, калі мы дабраліся сюды. То бок у яе проста няма развіцця альбо зацішэння, таму яна адчуваецца манатоннай. Але гэта якраз такі тое, што ну дапамагае засяродзіцца. Ау. Когда так? Пачатак, дарэчы, ўсё лепей і лепей атрымліваецца. А гэта значыць, што рэшту тэсціць, ну, трэніраваць рэшту будзе прасцей далей. Ау. Это я прадзябаўся. Я толькі сказаў, што прасцей будзе пачатак усё лепей атрымліваецца. Так. Там у вышэй прубае адпаведзіў, што нешта з інтэрнэтам будуць рабіць. Так, там карацей абмежаванні на інтэрнэт будуць. Ау. То занадта нешта інтэрнэт карыстаем. Чат. Навошта вы гэта інтэрнэт, гэта вось да чаго даводзіць, да шляху болю ён даводзіць, разумееце? Усё з закрытага інтэрнэта. Мне падавалася, што там абмежаванне для мабільнага інтэрнэту ў першую чаргу. Ау. За столь зачапіўся. Ау. Ау. Hi, bro, Erman Parkon. Hi. Так. Давайте чат. Мне там польское ВНЖ у конце абяцалі. Трэба да яго дабрацца. Ай, я не разумею, трошки там таймінг, паўсюль таймінг даволі такі спакойны, а там трэба пачакаць. Я не вельмі разумею, дзе мне што чакаць-то там патрэбна. Упс. Беда, что я один стримлю, так. Это прям подрываю трохи. А мне не варыянт стримить увечары. Что там, как бы можно стримить увечары. Тільки, как бы вы разумели, калі б я пачынаў стримить учора увечары, то я бы пачынаў пасля 9:30 по Польшчы, і гэта было бы 11:30 по Беларусі. Вось тады я скончыў працу толькі. А мне з катамі бы пагуляцца і пайсці спаць у гэты час. Оп, яна улетела ад мяне. Чакаю на ВНЖ. Ну, блин, я гэта... Ён у канцы шляха пакут павінна быць штосьці добрае, правильно? Штосьці светлае, пазітыўнае. З такой-то музычкай, ну, камон.
Так. А што там рабіць-то? Я просто зараз, да, типу, мне патрэбна працаваць неяк. Я тое, што там пабачыў, там атрымліваецца, там рухаецца піла улева-ўправа, так? Там ёсць такая перагародка. На піле я магу адскочыць, адбіцца і дачакацца, пакуль яна паедзе ўправа. Там далей мне патрэбна зрабіць рывок, то бок апусціцца пад платформу і зрабіць рывок вось так, і адразу... То бок удар уніз, я падлятаю, за пілою адразу пролетаю уніз і раблю другі скок. Блин, складанае месца там будзе наперадзе. Яно прям складанае. Я думаю, што за яго мы можам... Толькі за яго мы можам доўга прасядзець. Упс. Хлусіць не буду, я б яшчэ гадзіну паспала. Галоўнае не праспаць шпацыр з сабакам, як учора. О, блин, а сабакам усё ў парадку? Ау. Ну, з катамі пагуляцца, то я згодны. Ну, да рэчы, учора я так з катамі не пагуляўся, таму што патрэбна было адначасова і польскую зрабіць сабе на заняткі. І гэта самае яшчэ і праверыць Disco Elysium. Я ў выніку ўсё роўна, ну, тыпу, і рэчы на тое, што гульню з катамі я прапусціў, ну, я ж пагулялася. Ау. Вось, просто былі штукі, якія патрэбна было паспець перад тым, як пайсці спаць. О, блин. Тут месца на ўзроўні башы. Дарэчы, заўсёды хацелася башы паспрабаваць. Я па-моему, пачынаў, але я зразумеў, што гэта гульня, у якой, ну, тыпу, яна прям надоўга. Прям нармальна так часу. І моя праблема, што там няма сюжэта, як бы, ну, няма такой прям нейкай гісторыі, якой бы мне расказвалі. Больш вясёла і геймплейна. Блин, уляцела ад мяне. Я гадзіну гэту лакацыю ці раблю, і гэта, я так разумею, яшчэ хутка я ці раблю яе. Калі я яе прайду, то, ну, прайсці за гадзіну, бо шлях болю, гэта круто. Але я, хутчэй за ўсё, сёння гэтага рабіць не буду. Ну, таму што у меня просто часу не будзе. У нас раней стрым скончыцца. А, мяне ж на лаўку, дарэчы. Блин, мяне ж на лаўку адправіць, правильно? Чат. Мяне ж не на гэту платформу адправіць, калі я выключу гульню. То бок мне на наступным стрыме прыйдзецца сюды дабірацца яшчэ. Блин, я бы хацеў адсюль пачаць. Вельмі незручнае месца, каб чакаць. Яшчэ б на канцы б устаўку лол, you died, лол, you died. Ты гэта зараз пра башы? Альбо пра што? Альбо пра гэта самае, пра Hollow Knight. Дышэм здарыцца, на 1,5 гадзіны пазней выйшлі. У крайнім выпадку 2 насраў. Ну, ладно. Вясёлае, я б не сказаў. Дык там гэта самае. Калі... Я не ведаю, тут хутчэй стаўленне башы з таго, што я бачыў, ну, з таго, што я нагуляў там літаральна не аб чым. Яна ў асноўным падманвае твае чаканні, поўная дэкампазіцыя жанра, і не іранічна гуляць у башы, ну я не ведаю, ляснуцца можна вельмі хутка. Ну, гэта ж трэба неяк спакойней успрымаць. Ну, башы, яна літаральная дэкампазіцыя жанра платформераў. Яна парушае ваши чаканні кожны раз. Сцэна, якая міма якой вы праходзіце, яна спрабуе вас забіць, ну вось такое. Это ж, ну, по типу, як би, мета-жарт, а не гульня.
Так. Добре, ви готові до мінус 26 у неділю? Я не готовий. Я буду сидеть дома и все. 8-й план на выходные. Ау. До речі, 26 буде де? Конкретно у Мінську? Або де? Ну, просто, по-моєму, у Варшаві ще адекватно там плюс-мінус. Хоча я шире не глядів по прогнози. Що там по надвор'ю. Ай, блин, улетело от меня клятые шипы. Так, у Менску. Боже мой, боже мой. Я просто пам'ятаю, що у школі, коли у нас було там нечто мінус 25, то, ну і трималось там некий певний час, то нам, по-моєму, занятки відміняли. Ну, типу, я так пам'ятаю той період. І було капець як холодно, але весело. Я не ведаю. Прям не такая трагедия была. Я думаю, для дорослых это больше трагедия, чем для детей. Ау, зачепився. Хай буде мінус 26, чим плюс 1, як учора. До речі, зараз плюс 1, по-моєму, у Варшаві. Зараз погляджу. Скільки? 0 показує мені. І вчора було плюс 1 по сутності. Так. Ау. Чопи так і не з'явилися. Я їх чекав. Замерзаем усей Речи Посполитой. Так. Теперь сталкеры ведают, что ролев каля в окна сидеть. Откуда я не ведаете это? Я на гэта саме поглядел. На гэтай. На бранзалетце. У меня есть. Адразу над гэтым самым. Над часом написаным. Так, я температурой доверюсь. У меня термометр у хаті заявился только 10. Кажется, не так давно. Мне подается улетку. Потому что улетку занадто горяче было, и было незразумело, что, блин, чого так горяче-то, а потом стало зразумело. Коли переделывают, и такие у хаті 34. Зразумело, чому усі стомленные. Ну, я ж натискав. Гульня. Ау. Ты просто хочешь отпочинок, признай. Ну, блин. Это не мне, конечно, поведомление, але... Камон. Кто не ожидает отпочинка? Так. Я кажу, мене зараз турбує тільки одна хрень. То, що ми, коли я зараз вийду з гуні... Ай-яй-яй, там можна було ударити. Я мог застатися на тих шипах.
Як яно? Что я хотел сказать там? Вылетело с головы. Тое, што мяне бянтэжыць, гэта тое, што калі я пакіну зараз на тыдзень гэтую шлях болю, мне прыйдзецца яшчэ дабірацца да гэтага месца зноў. Блін, чат, гледзячы на час. Нармальна мы так на шляху болю завіслі? Я не заўважыў, як апошняя гадзіна пролецела. Нам трэба ўжо скончваць. Дай боже. Давайте яшчэ даю 10 трайл, так? Девять трайл. Восемь трайл. Я чую, што на штосьці прыляцела, але не магу паглядзець зараз. Ау. 7 трайл. Шлях болю ад рэльефа атрымаўся даволі медытатыўным. Да і ён і ёсць медытатыўнае. Ау. Колькі там 6 трайл засталося. Пасля гэтага будзем скончваць, таму што я ўжо засядзеўся. Я нават не заўважыў, як час праляцеў. Блин. 5 трайл. А 4 трайл. Три трайл. Два трая. Апошні знакаміты трай. Так. В канцы адваротнага адліку у вас будзе... Не трэба, калі ласка, не трэба. Можна без гэтага? Усё, знакаміты апошні трай быў. Віншую. Добренька, чат. Час уже прайшоў, я засядзеўся. Будзем дабірацца. Глядзіце. Я жадаю на наступным тыдні. Заўтра у нас, па-першае, заўтра у нас прынц Персіі, SDL Pop. Гэта першы прынц Персіі, проста яго трошкі мадыфікацыя, каб ён лепей працаваў на сучасных сістэмах. Менавіта SDL Pop будзем гуляць. Вось. Гэта прынц Персіі стары яшчэ пад MS-DOS, які быў. Я яго ўвогуле чорна-белым гуляў. У мяне тады быў чорна-белы камп'ютар пад MS-DOS. Вось такая ў мяне гісторыя ёсць. Прасцей, я тады яго не прайшоў. Заўтра пакутуем яшчэ ў адным платформе, тут ён будзе старажытны. У пятніцу, як звычайна, перамагае тая гульня, якая ў чацвер будзе на першым месцы, таму заўтра у нас вызначаецца, во што мы будзем гуляць у пятніцу. А на наступным тыдні я прапаную наступнае. У панядзелак мы ладзім насамрэч Hollow Knight і шлях болю, таму што я жадаю дабіць яго. Мы будзем у панядзелак проста шлях болю, проста наскрозь калупаць.
Я ўпэўнены, мы яго пройдзем. Я думаю, 3 гадзінам 3:30 хопіць, каб яго перамагчы. Я спадзяюся. Я яшчэ не ведаю, як там далёка наперад трэба лезці. Але там паглядзім. Вось. І калі мы зробім шлях болю, альбо вырашым, што мы робім у Hollow Knight, што нам такога вось прям хацелася бы зрабіць, таму што мне яшчэ хацелася бы зайсці да багоў хаця бы раз, і там, можа быць, паспрабаваць розныя штукі парабіць. Але ёсць Mio Memories in Orbit, у якую хацелася б таксама пагуляць, таму што, па-першае, за яе атрымаю ключыкі, адзін з якіх змагу вам аддаць, якраз таки на гэтую жа гульню на Mio Memories in Orbit, якая даволі файная. Вось. А па-другое, я магу гэта самае, ну, я сабе магу атрымаць Void Crew, па-мойму, штосьці такое. Там, карацей, мне патрэбна нейкія пэўныя рэчы зрабіць у гульні. А з-за таго, што івент абмежаваны па часе, то мне патрэбна яго зрабіць менш, чым там ужо, можа, 20 дзён засталося, можа, менш. Вось, таму трэба яго рабіць, таму мы будзем гуляць у Mio, каб скончыць з ёй і з ключыкамі. Вось, а потым можам вярнуцца да Hollow Knight, калі у нас яшчэ будзе час перад стыксам. Калі не, то можа ў Hollow Knight просто вернемся пазней, таму што хочацца Hollow Knight таксама дабіць. Вось, мне падаецца, цікавыя ёсць рэчы ў ім яшчэ паглядзець. Добранька. Гляджу, хто ў нас што робіць, і перадаю вас далей. Далей у нас адчыняю Twitch. А не бачу нікога, чат. Нікога няма. Блин, шкада, нешта ціха апошнім часам. Добранька тады, чат. Я тады пайду. Жадаю вам добрага дня. Мы пабачымся з вамі заўтра ў чацвер. І да пабачэння.